Так, Калі ты націснуў Go Live, пачынаецца зараз, стрім. здаецца, павінна было пачацца. Трэба Зараз гэта паглядзім. праверыць. І параскідваць спасылкі яшчэ. Так, я ўжо там трэнжу на стріме. Так, всё. Заебумба. Стрім пачаўся, стрім пачаўся. Так. Зараз мы гэты чат, каб ён быў на месцы. Просто вось для такіх якраз такі рэчаў, каб усё наладзіць адразу, я звычайна прыбіраю вэбкі, таму што нас ужо і бачна і чутна. Дык і насраць. Хай людзі прыходзяць, як бы пакуль што. Все роўна мы пачынаем заўсёды з 2 гледачамі, гэта неправільна. З адным, я б сказаў. Ёсць зараз Ці з нулём. час, каб проста параскідаць спасылачкі. Ну а так, я не ведаю, калі хтосьці падлучыўся, усім прывітанне. Так, усім прывітанне, паважаныя гаспадары. Кінезу, я не ведаю, просто пішуць. Махінята. Маркарэны. Усіх, як бы, з прашэдшымі і надыходзячымі святамі, так бы мовіць. Пэўнены, што ў вас проста каляднага настрою поўная дупа, асабліва калі вы бачыце гэты великолепную анімацыю на нашым стріме. А там, дарэчы, ўжо Тім 4025 напісаў. Вітаю таксама. Здароў. Мне чамусьці ў гэтым... я разумею, у чым праблема, блядь. Я нахуй чат не перавывеў. Пакінуў тэставы. Нас зараз... ён увогуле не выводзіцца, окей. Першы стрым з новага ноутбука і першы стрым не... як бы так, без уплыву грузінскіх выводзячых. Так. Таму як бы зараз у нас складаная сітуацыя. Ой. Так. Ну, цяпер мяне на стріме не бачна, таму што я табе казаў, што Discord павінен быць заўсёды зверху. Пачалося гэтае ныццё, блядь, пердуноўскае. Да. Зараз, блядь. Сука, блядь. Во. Ну, здаецца, ўсё павінна быць. І выведу яго... Вось так. Вось так. Тім 4025 піша: татар, навошта ты? Навошта ты? У прынцыпе. Пайшоў нахуй. Гэта наш госць сёння. Вось. Ахуительны госць. Павінен быў быць рэпер Вожак, але рэпер Вожак наебаў і не прыйшоў. В прынцыпе, нічога нечаканага. Улічваючы, як бы, што калісьці, калі мы ладзілі з Вожакам імпрэзу, ён прыйшоў за 15 хвілін і папрасіў яму дапамагчы зрабіць гэтую прэзентацыю. Дапамога заключалася ў тым, што я яе проста цалкам рабіў з нуля. Ось, я не здзіўлены, што так атрымалася, але як ёсць, так ёсць. Вось. Вожак красава, безумоўна. Навошта ўсе гэтыя івенты, стрымы? Я хуйнёй нейкай заняты пастаянна. Я лічу ўвогуле, што тыпу за мінулыя заслугі мы яго можам лёгка прабачыць. Нават без мінулых заслуг можна было яго лёгка прабачыць, але улічваючы як бы асобу трэба рабіць скідку. Вось. Так, ты ўсё там наладзіў ужо? Ну, здаецца, усё акрамя чата, які павінен быць таксама зверху. Во. Цяпер дакладна ўсё.
Все, добра. Тады можна пачынаць, напэўна. Ты Да спасылкі мы ўжо раскінуў там? пачалі. Ну, спасылкі я не Да, мы так пачалі ахуенна. перасылаў. Давай попизди, пораспавядай там про Грузію, як там у вас пратэсты ўсе Да ж не ідуць. хачу я зараз пра Грузію нічога распавядаць. Няма што распавядаць. Я ўвогуле хацеў, каб там ты з Вожыкам ці ты са Славай Кметом мне параспавядаў бы пра тое, што адбылося апошнія 2 тыдні, бо я моцна захварэў і выпаў з жыцця, ніхера не ведаю. Бачыў толькі, што там Расія збіла чарговы самалёт, і як бы ім за гэта ніхуя не будзе, як звычайна. Вось. Правильно, наши мальчики, ўсё. Татар падобны да утапіяна. Ну, блин, дык утапіян падобны да грузіна. Атрымліваецца, татар падобны да грузіна. А ён жывы ўвогуле яшчэ утапіян? Утапіян? Так, я недавно бачыў. Відосы пра псіхааналіз і знік. Так, дык ён і робіць зараз відосы пра псіхааналіз. Я недавно бачыў, што ў нее нешта выходзіла такое з ахуеннай назвай нешта прям. Можна, давай я зараз нават знайду. Утопі. Дарэчы, замаўляйце відосы. У нас цяпер функцыянал пашыраны. Мне апошні відос у яго выйшаў 2 месяцы таму, называўся «Вайна двайнікоў», а да гэтага «Эскапізм мёртв». А да гэтага «Ресентымент састрадальц». Спасылкі на зорныя войны, гэта ахуенна, конечно. Гэта як Гаррі Поттер, я лічу. Ну, шчыра кажучы, мне «Зорныя войны» больш падабаецца, чым Гаррі Поттер, таму што там тыпу там страляюць усялякімі лазернымі штукамі, там вось гэта ўсё. Караблі летаюць, там прыгожанька гэта зроблена, а Гаррі Поттер гэта нейкая шняга, блядь, зусім. Вось. Ну, у «Зорных войнах» там цікавыя толькі гэтыя прыквелы, там, дзе трошкі пра палітыку распавядаюць. А зараз... Ну, там не цікава пра палітыку. Я чуў гэтую думку маргінала, гэта хуета, там гаўно пра палітыку. Нічога там цікавага прям такога няма. Ну, на ўзроўню «Зорных войнаў» там нешта ёсць. Калі б яно было сапраўды, там раскрывалася там вось пра гэтую гандлёвую федэрацыю, там пра рэспубліку, калі б там нейкая сапраўды палітыка абмяркоўвалася, нейкі там строй, гэтак далей. А там фактычна ўсё сводзіцца проста да некалькіх фігураў, там гэтага, блядь, дзеда гэтага, як яго звалі, граф Дуку, блядь, і да нейкай пізды, тыпу прынцэсы нейкай, ці там каралева Амідала, я не памятаю, карацей, каралева Амідала, здаецца, якая там, карацей, нейкае такое было нешта. І ўсё, і гэта ўся блядь, там Джаджа Бінкс быў, тыпу, нейкім прадстаўніком нейкай сістэмы. Джаджа Бінкс, ён пра што гаворка, па сутнасці прывёў да ператварэння рэспублікі. Ну, так, у мяне быў сусед, ён быў фанатам «Зорных войнаў», ён мне казаў, што Джаджа Бінкс гэта галоўны сітх, проста Лукас гэта пакуль што скрывае і хоча ў будучыні зрабіць такі, як бы, як гэта называецца? Спін-офф гэта называецца, ці, блядь, я, карацей, не разбіраюся у кіно, проста хоча зрабіць такі паварот, што вось гэта Джаджа Бінкс насамрэч быў галоўны сітх увесь гэты час і прыкідваўся дурачком. Ёсць такое. Карацей, великолепны ўзровень, я думаю. Team 4025 піша, вось, што у дзяцінстве ненавідзеў прыквелаў. Я, ў прынцыпе, у дзяцінстве не люблю «Зорныя войны». Я ў дзяцінстве глядзеў «Зорныя войны» не ремастернутыя, а вось тыя старыя па телеку паказвалі, па тэлеканалу «Скіф», здаецца, ці тэлеканалу «Скуф», я не памятаю. Карацей, там гэтага, блин, як яго звалі? Ну, быў жирны такі слімак, як яго звалі? Галоўны гангстар там быў на Татуіне. Бля, Джаба Хат, карацей. Вось. Там Джаба Хата, карацей, граў жирны хуесос просто нейкі.
Просто мужик Ну, жирны. ну так, там же былі рэмастары, хутчэй за ўсё мы не бачылі арыгіналы гэтых фільмаў. Я глядзеў арыгіналы тыпу першых 3 фільмаў у дзяцінстве па тэлеканалу Скуф, як бы па тэлеканалу Скіф. І там гэта хуйня была, там тыпу. Вось. І таму, калі я Вось ўжо таму ты калі быў такі, падлеткам, блядь. калі я падлеткам ужо паглядзеў зорныя войны яшчэ раз, вось. Я, канешне, прыхуеў ад узроўня графікі, таму што ў маёй памяці гэта было просто, блядь, пиздец нейкі. І пры гэтым я яшчэ да падлеткага ўзросту, там тыпу да 17 год, я ж не глядзеў вось гэтай прыквелы, я глядзеў толькі 3 першы вышедшыя фільмы. Вось, і таму я быў просто ўражаны тым, наколькі стары фільм, які быў зняты да майго нараджэння, преабразіўся з гадамі. Ось. З губамі. Такі з губамі. Так, Team 4025 піша, хуйню хоча зрабіць карацей. Ну, мне здаецца, па мерках зорных войнаў, калі Джаджи Бінкс будзе галоўным сітхам, то гэта будзе лепей, чым що вось гэта хуйня, то, што выйшла з неграм і нейкай дзяўчынай, што Гэта яна ты там пра нейкая новыя фільмы? супер-чытайка. Так. Я Я новыя глядзеў фільмы глядзеў з здаецца, Мэдысонам. аднаго фільму. Я глядзеў, карацей, гэты кінапрагляд з Мэдысонам на ВАЗДзе, здаецца, вось. Ён глядзеў зорныя войны. Я таксама глядзеў тады вось гэтай новыя серыі ўпершыню. Гэта пісаў просто. Я не ведаю. У параўнанні з новымі фільмамі, калі б зрабілі галоўным злодзеем Джаджи Бінкса, гэта было абсалютна норм. Нічога дзіўнага. Так. О, здаецца, да нас падлучыўся Слава. Так, сябры, вітаю вас. Прывітанне. Мы ўжо на стрыме. Я вітаю нашых гледачоў. Так. Всіх наших мільярд у скобачках 3 гледачоў. У тым ліку, то бок нас. Нормально, мне падабаецца. Падзем'е. Так, все правильно. Вось. Ну што, Слава, пакуль там Вова абрызае цябе, праводзіць чарговы раз барміцву, як ён любіць, прызначаную да хуткага наступлення свята Ханукі. Вось. Я не клон яшчараў, калі вы пра гэта. Распавядзі пакуль, як твае справы, што змянілася ў цябе з апошніх і нашай сустрэчы. Слухай, все змянілася толькі да лепшого. Я больш не хожу на працу, тому што святы, і мне можна туды не хадзіць. Вот, я валяюсь просто в ложку, читаю книжки и играю рок-н-ролл, и все. Ну, еще периодично, напиться можно. Радоваться. Ну, я кажу, можно только порадоваться и позайздростить, так бы мовить. Так, да, я живу самое лепшее жыццё, а вы что, сябры? Ну, мы тут стримим. У нас ничего не меняется. Я вось як бы хацеў, каб вы мне распавялі пра здарэнні апошнія 2 тыдні, таму што я выпаў жыцця, я моцна хварэў, вось нічога не ведаю, што адбываецца ў гэтым свеце. Нічога не бачыў па-за маім балконам. Вось. Ну, слухай, я подей, которые прям зауважаю, но я же как бы новины стараюсь не читать лишним разом или там, ну, в интернет не заходить, но периодично все-таки атрымліваецца гэта, что это необходимо. Я могу тебе из-за того, что адбылося, только чарговы наезд на великое книжное выдавецтва «Лысы череп». С пункту гледжання былого беларускага престарелого уже трошки андерграунда. Вось беларускаму пісьменніку Максу Шчуру, ну, скажем так, ён вельмі скептычна паставіўся да некаторых кніг, которые выдаюцца ў издавецтве «Лысы череп», напісаў разгромныя пасты в сваім тэлеграм-канале, потым атрымаў пару клоунаў і забаніў, напрыклад, мяне. Вось, это непрыемна, я бы сказаў, гэта класіка жанра.
Так, але потым ён адчыніў сваё выдавецтва і цяпер збірае грошы на сваю новую кнігу, которая будет называцца «Секс». Вось, і я чакаю, пакуль мне прыйдзе заробак, каб хутчэй заданаціць. Вось, вот, ён уже сабрал штуку евро из 4. Як яго новае выдавецтва называецца? Яно называется «Say Beat». Я думаў, таксама секс, ладно. Не, ну, было б смешна, конечно. Хотелось бы. Вось, поэтому, да, чуваки, все донатим Максу Шру на новую книгу, потому что я упомню, потому что он, ну, гениальный белорусский письменник, а тут яшчэ ёсць магчымасць его падтрымаць фінансава. Я спадзяюся, что он збярэ, потому что калі он не збярэ, то мы не убачым его книгу, а уже давно ему трэба выдаць новую книгу, я лічу. Таму давайте, чуваки, еще 3000 трэба назбіраць. Ну так, так. 3000 чаго? Я згодна. Евро. Ніхуя. Я думаю, злотых. Ну, Не, слухай, не, не, 3000 не. евро. Ну там, наколькі я разумею, Ну. гігантская таміна, там типа двухтомнік, і там, ну, типа, каб працу редактару і корректору даць, ну, типа, за працу ім заплаціць, это, типа, вообще пиздец. Ну, то есть, уявіць сабе, што такое вычытаць 2 тамы толстенныя. Мы як бы зарэзюмуем. 2 тамы кнігі пад назвай «Секс». Віталік, а што у тебя з гукам? Я не ведаю, ўсё павінна быць нармальна. Окей, мабуть, я тебе... Не? Слава, у тебя Чакай. ўсё добра з ягоным гукам? А то у мяне нешта... Ну, там на 1 секунду нешта здарылася, а потым все нормально уже стало. Так, Магчыма, у мяне просто пёрнуў інтэрнэт, я не ведаю. магчыма. Всякая Я на можа быць. усялякі выпадак цябе Бываюць. гучней зрабіў. Я карацей папярэджваю вас, што да нас яшчэ можа далучыцца зараз беларусіяна. Вось. Таму... Ага. наша эмоцыя Ну, добра. вельмі Хай далучаецца. Хай далучаецца, сапраўды. Так. Але я папярэджваю Славу, што пасля апошняга стрыма з беларусіянай вось нас вылажылі ў У прашмандоўкі. так у прашмандоўкі.ру толькі ў беларускую версію «Жолтыя слівы». Жолтый FGS премиум? Так. Бля, в натуре? Так. Так. Я хочу это убачить. Зайди в Написали, что телеграм-канал. Там Да, репост. я вот взял телефон. GS премиум. Не, зайди ў Маргінез, потому что GS премиум гэта давно было. 15 лістапада Ось. было. Даўней. Так. Ну можете ў GS премиум знайсці ў лістападзе просто. Маргінез, трэба на ваш канал, да, зайти? Так, телеграм. Так, Ага. там недавно репостили. Бля, сябры, ну я вас віншую. Вот, все меньше людей приходит на наши мероприятия, все тухнет. Белые на стримах жалуются, мол, все, кто уехал, деполитизировались, бичевой сходки канули в лету. В общем, вполне ожидаемо, кому хочется драть глотку за пустую идею суповой набор. Слухай, мне вельмі падабаецца, што яны вас как бы асабліва с хорошим... То бок посыл постаты добрый, что вы типа истину несете в паблик. Так, до нас долучыўся Миколай Лукашенко. Зараз я... Добрый день. Здорово, Миколай Лукашенко крыве Z. Ну ладно. І як яго выразаць тут? До речі, пакуль Миколая Лукашенко вырезаюць, так бы мовіць. Вось. Я хацеў яшчэ працягнуць тэму гениальных пісьменнікаў і спытаць у Славы, вось, хто ж ўсё ж такі круцейшы, Адам ці Глобус? Слухай, я, па-першае, вельмі табе ўдзячны за спасылку на легендарны паблік фотабатлы беларускай інтэлігенцыі. Это сапраўды вельмі рэдкі паблік. Ну, як выявілася диалектичная супярэчнасць. То есть одно без одного не может існаваць. То есть они как, я не ведаю, как мужчина и жанчына, як замок и ключи. То есть это... Яно одно в одно... Так далее. Зразумела. Так, ладно. Ці будзе Миколай Лукашенко подключать свою камеру? Такое пытанне. Ці будзе ён штосьці казаць сёння? Меня чувать, да? О, Нормально? так, тебе Так.
Ну, слава богам. Но я не знаю, на конкамере, на самом деле. Я, и вы знаете, Не, ну можна і без камеры, якая розніца. именно пробованный, там, то есть 5-10, сами знаете, после родства стан такий, Так. не для камеры. Слухай, ну, а ты что, пил? Да не, ну, не, конечно, ну, принамсі, алкоголь не. Ну, Ну, все, это такие тыдзень гульнявые, вы знаете, типа до ночи сидишь, и ночью сидишь, и раніцай сидишь, и не спишь, и вось. Ну что, Я и приговорил Ага. тому, Угу. и теперь мне застоял. Я вот сегодня вось планаваў пайсці ў мацоўню, битки, так сказать, запампить. А ў выніку горлышко-то меня подвело, и сижу теперь, гляджу, як на Sims Settlements поставить апдейты Fallout 4. Что? И вось хоть чимся заняться корыстным для расы. Теперь мутантов позабивать. Для мяне ўсё, што ты сказаў, як бы не кажа абсалютна нічога, акрамя слова Fallout. Вось, але я буду лічыць, што ты займаешся вельмі карыснымі рэчамі для, так бы мовіць, белай расы. Так, Мы ўсе, конечно, топім тут. Вось, і для беларушчыны. так окей. Не просто же так ты беларусіяна. Вось. Ну да, ну да. Слухай, Мгм. Ярослава, ты, мабуть, закинул бы спосылку на стрим свой телеграм-канал. Каму гэта трэба? Слухай, я думаю, што я бы зрабіў гэта. Я бы зрабіў гэта, але трэба пачакаць. Трэба пачакаць. Блин, ну сябры, я так хочу теперь не опынуться в JS Premium сёння. Вот, знаете, вот есть такое адчуванне. Что зробіш, Слава? Что зробіш, Слава? Прыйдзецца прыняць на сябе гэтую ношу. Вось, папулярнасці. Уяві Так, сабе, я- колькі КДБшнікаў з Беластоку пачне прыходзіць на твае канцэрты пасля гэтага паста. Да, слухай, может, нарэшце в Белосток поклічуць, сапраўды, потому что вось я заўсёды как-то был ніжэй за радары наших коллег из, як это сказать, из ганаровай варты, я не знаю, ганаровай варты добрых нораваў, але вось, ну ладно, похер. Нешта, я думаю, ну все равно как бы выборы, проголосуем за Гайдукевича, и все будет добро. Ну, ты ж ведаеш, што галасаваць цяпер трэба ехаць у Беларусь. Вось, што участкаў за мяжой не будзе, таму, на жаль, прагаласаваць вось я не змагу. Так, а пачакай, Вот. нават за Гайдукевича вставить нельга будет? Нават за Гайдукевіча. За Гайдукевича не уставляют, за Гайдукевича просто треба показать. Прийсти и усім показать. Так. Ну, я бы зрабіў гэта, калі б, конечно, была такая магчымасць. Ну, не, дык як няма, то і дарма, як казалі нашы продкі. Так. Ну, слухай, Ярослав, за каго б ты прагаласаваў на гэтых выбарах? Вось, калі б ты знаходзіўся ў Беларусі? Ну, я б блядь, як ее там, Канапацкую. З Канапацкую, напевно, голосував, і наш була змагарка, і, ну, зрозуміло, що таке подвойний агент, да, агент К, но лишь для такого трошки все-таки мозги треба мати. Тому, напевно, за її. Ну, знаєте, сирот безрыбья і Канапацька рыбина. Пригожа. Ну, Ну, яна такая морская рыба, гэта, конечно, я Я б згодны. сказаў, Карп. сом цэлы, а не просто рыба. Ну, да, это так ідеш, і там Рыба. і пригожа. Ось це Канапацька. Я думаю, што яна акула в пэўным сэнсе, ну, беларускай палітыкі, як мінімум. Так, за яе б мы, так бы мовіць, заканапацілі б по голосу. О, да. ЖС преміум, до речі, реально душевно ось розносить з Магаров. Я так почитав час від часу. Там же ціла професійна команда працює, я думаю, саме професійна серед всіх ось БТшників. Я пам'ятаю саме, що у мене підгорело ось, коли про мене написали, ну там була така замутка з літвінами, які вішали по всій Вільні улетки, типа Вільня наша, там белорусы скоро все вернуть и так далее. Ну, такая чисто провокация жесточайшая на хайпе.
И мы там провели акцию, поспели позрывать их там все, ну, некое движение, надруху выкинуть. Так JS Premium про это написали, что это я сам порасклеивал этой улетки, и типа кабал набрать сам ходил, потом взрывал. Ну вот, сука, конечно, да, это вы придумали нормально. Ну, это напевно, адзінае, що мне падгарэла. Ну, агулам яны маніторыць так паўсюль свае сеткі маюць інфарматараў. Ну, наўрад ці інфарматараў, просто паўсюль чытаюць, ёсць часу і грошы падкідваюць на гэта. Есть нават час ёсць, каб мае стрымы глядзець, это пиздец. Шчыра кажучы, мне здаецца, што гэта просто адна Эйсмент усё піша, таму што ну, стыль той же самы абсалютна. Тыпу, такая ж бесталанная хуйня просто. Я не ведаю. Ладно. Тут Тим Ну, Шарп да, пише. Я сказаў. Ага. Ну, сярод, ну, параўнанні з Верёнкам, там, я не знаю, з Турам, дзе просто адборны кал. Ну, тут хоць нешта яны там спрабуюць за жывое там А не прыдумаць. ведаю, а мне падабаецца тур. Мне зацэн клёвый. Не, ну, он такі симпотный, конечно, тут не паспрачайся. Ну, у него риторика такая, знаешь, он такой трошки, ну, такой поддукованный, типа, плюс какой-то такой, ну, как бы до белорусшины больше-меньше умеренно. Ну, то есть такого прям ванитового не тягнет. Ну, Вот ты з особисто Марзалюком не мне. пераблытаў яго? Не, ну, это же все одна секта. Я не памятаю, как там на зеркало.io называют. Сутулые, да? Вот это те, которые... Шчыра кажучы, не ведаю. Я не читаю зеркало.io. Блин, я Мне каждый день читаю. Больш падабаецца жанчына Тура, мы з ёй мелі Турка? кантакт і пра гэта Што? добра ведае. А Якая можешь расповесці? про эту сейчас под песню змагарную, як его абсент, вот под абсента песню еще с Туром видос записывала, и она, напомню, думала, что это просто звычайная песня, но на сне. И типа, ну я не буду тут уже рассказывать, это наша, знаете, особистая з ей. Хай Тур запытаецца яе, что там у нас было з ей, там шмат чего цікавого. Про Мусулькана еще так само знаю всякие подробязности. Я ж Могилевский сам, и у нас Могилевский в этом молоде в парламенте был таки Альгерт Мурзалюк, это его сын. И вы бачите, какое имя, до речі, подобрал? Альгерт. Не Ваньки там. Я как памятаю, в комментах там литовцы постоянно пишут, типа, глядите, як зовут наших князёв. Там Жигимонтас, там всякие Гедеминас. Это не ваши Ваньки да Лёшки, типа. Вы там со своим болотом сидите сами. Ось тут то же самое. Одразу Альгерт. О? И разумеешь, что змагар перед тобой. Ну, так короче, а сам батька, и он такий, бляха, контроверсійний, конечно, персонаж. Он, например, в машине слухає зековські всякі песни блатные, кшталт бутырки. Ну, я думаю, нікого не здивлю, что он в житті, звичайно, по-російську розмовляє. Ну, але ж, принаймні, публічно нечто А показує. он публічно по-беларуску размаўляе, так? Да, конечно, В конечно. наших дослідженнях так само такое было. Я пам'ятаю, що у мене знайома, яка вчилася, по-моєму, під його ось, начальством, і там була яка темка, так само таку байку розкажу, що некий гарвачик, ну, вони там на розкопках, короче, археологічних, були виїзних, і хтось со студентів додумався принести з дому такий гарвачик бабушкин і закопати його, а потім викопати такий, нічого не знайшовся. И Мурзалюк, типа, с таким видом эксперта его оглядел, каже, ну да, это 100% типа некалькі сотню год. Вот этому артефакту. Это мы в музей понесем. И там, конечно, покатывались все. Ну, потом, конечно, ну, раскрылось это все. Стоевина, что его трохи подманули. Он, конечно, был вельми злый. Ну, или потешно атрымалася. Як скурвіць гісторыка ці снайпера? Просто цудоўная гісторыя. Што рабіў Скарына ў Санкт-Петербурге, як бы. Вось, і адразу стане ясна. Хто гісторык, а хто так сабе. Просто подсмокт. Да, это як, калі мне пачынаюць казаць маё грамадзянства, я вспоминаю, якое было падданство Костуся Галіновскага. А якое у тебя грамадзянство? Якое у цябе падданства? Як і у Костуся Галіновскага. Серьезно? Ну так. Круто.
Российской империи. Жесть, сколько тебе годов? 26 уже, да, 26. Почекай. Так усё ж таки правда, что Российская Федерация и Советский Союз гэта просто у Великобритании ІП зарэгістравана, а ўсё яшчэ існуе Российская империя. Ну так, Блин. это есть же сведки, что не маш паперы, паводле якой Советский Союз и Российская империя распались, скончили свои основания. Так тут то же самое. А белавежскія дамовы там хіба не напісана, не? Я просто не, я выключна, ну, то есть я не троллю, мне просто цікаво. Ну, так это шиза, так что я не настолько поглублен. Но я думаю, что там логика такого кшталта, что они неправомочные были лидеры. И всё. Не, ну, Слава, ты знаёмы з гэтай як бы тэорыяй, не ведаю, як ужо здаецца і практыкай, што насамрэч ніякай расійскай федэрацыі не існуе, і гэта проста і ІП у Лондоне там тыпу арганізацыя зарэгістраваная тыпу, а Слухай, мне насамрэч вельмі падабаецца хорошая версія. Я все такое люблю. Вы ведалі, што горы гэта пні ад дрэваў магутных старадаўніх. Ну нешта такое я чуў, нешта такое я Так. чуў. Мне ўсё стало зразумела. Вось я неўзабаве в Карпаты паеду, я буду глядзець на гэта і все мне стане зразумела. Блин, атрымліваецца, што грузіны гэта такія древесныя людзі, таму што Так. жывуць на гарах. Зялёныя чалавечкі, так вы мовіце, древесныя. Зразумела. То есть Карпаты и Куропаты, да? Одна литера. И все, и уже зусім іншая мова. Курапаты гэта по-японску просто. Мгм. Гэта як Наруто ета Курута. Ось тое ж самае. Жарты ўзроўню як бы анімешнікаў. Тут Ну да. тут у чаце Ох. Славу пытаюць: Слава, нахуя былі гэтыя хвіліны маўчання на канцэрце? Это было цудоўна. Вось для тых, хто не быў, я распавяду. Гісторыя была такая, што мы у нас в статуце нашего гурта написано, што кожным канцэрце мае прагучаць хаця бы хаця бы адзін акадэмічны твор, типа сур'ёзны музычны, каб бы павышаць узровень дыскусіі, як бы, а не толькі вось гэта ўсё іграць, тое, што мы зазвычай граем. Вось, паколькі часу рэпетаваць не было, мы ігралі кампазіцыю Джона Кейджа 4:33, дзе 4 хвіліны 33 секунды цішыні. Вось. І мы вось гэта загралі, так, вось гэта была не проста цішыня, гэта была прэтэнзія на акадэмічную музыку. Ну слухай, мне здаецца, у любы статут, у любую вось гэты правіла можна знайсці нейкую лазейку, то бок знайсці нейкую краіну, у якой песні шамана, напрыклад, яны як бы прызнаныя Чыі песні? Пеўца шамана нейкага прызнаныя. Ну я рускі Это я. які. Гэта я сосу до конца, вось гэта ўсё. Он себе признался, человек. А вы думали, я сам сябе ў жоўтыя слівы зліў просто? Это нешта абскурна-змагарскае, пра што я не ведаю? Конечно. Канешне, вельмі Окей. змагарская. Не, ну в сэнсе, Караці. Ён там спявае, я Ну, гэта беларускі. народны спявач Расійскай Федэрацыі. Вось, я думаю, у прынцыпе, ты типа можаш браць Саладуха? любога народнага вось такога артыста і лічыць яго класікай, таму што народны, значыць, усё прызнаны, гэта акадэмія. Вось. І ў слухай, да. прынцыпе, калі ты спяеш песню, я не ведаю, Саладухі якую-небудзь, я, дарэчы, не ведаю ніводнай песні Саладухі, я зараз зразумеў, то па сутнасці чаму? Гэта не будзе парушэннем па сутнасці. Прызнаны чалавек. Вось ты і паказаў сваё квазінацыяналістычнае нутро какого-то расіянскага спевака. Ты ведаеш, а ніводнай песні нашого Сані как бы не ведаеш. Гэта правда. Ну, Я не вось. ведаю ніводнай песні Саладухі. Я не магу сказаць, што я лічу гэта нейкай праблемай для сябе.
Ось. Цікаво, чому. Не ведаю. Так, Team 4025 написал, про гэта быў выпуск куклаў, здаецца. Пра што? Пра пагадненне, я так зразумеў. Ну, мабыць. Про беловежскі, а вы А. ведалі, што в беловежскіх пагадненнях прапісана, типа, што я маю нарадзіцца? Інфа сотка. Мне Станіслав Станіславович распавядаў. Ну, мы табе поверим. В прынцыпе, любую рэч, якую ты тут скажаш, мы гатовы ў яе верыць. Слава. Так. І яшчэ в пакце Молотова-Лібентропа таксама прапісана, только там нараджэнне маго прадзеда прапісана. Дзеда. Гэта той самы слава ўкраіне? Героям слава. Слава богу. Так. Реально. Дякуй Богу. Так а что за гурт увогуле? Я просто не ў тэме, хоть бы рассказали мне, я контекст бы разумеў. Які гурт? Ну, вось про які вы размаўляеце. Кміт-ансамбль? Ты не ведаеш гурт Кміт-ансамбль? Так, да, это ж тое, чым як бы я, ну, вядомы в свеце, ну, сярод людзей. Гэта вот я ж музыку як бы пішу, выконваю. Вось, і мы як бы гэта абмяркоўваем. Недавно вот был канцэрт, і вось адзін з падпісантаў шаноўных Маргінеза прыйшоў на гэты канцэрт, адзначыўся, я яму вельмі шчыра падзякаваў. Я так разумею, што гэта ён задаў гэтае пытанне пра 4 хвіліны цішыні. Ну, так. Ну, з якім жанре там выконваеш? Що такое? Ну, такое, знаешь, вот типа Андрей Мельников, типа Кривокрыж. Ну, вот, короче, ну, славянский неофолк. Ну, по-белорусски, конечно же. Нічого себе, прикольно. Я такое люблю, я послухав би. О, послухай, обов'язково, послухай, на концерти приходь. У Вільні ви буваєте? Слухай, меня неўзабаве пачнуць выпускаць з Польшы нарэшце праз 2 гады з паловай чакання. Я прыеду ў Вільню з канцэртам, так. Я все жыццё марыў тут патрапіць з канцэртам. І вось нарэшце, блин. Ну все, я тады буду разлічваць уже на VIP-праход, там гримерку до вас, все такое. Не, ну слухай, не, ну без проблем, як бы калегам по Маргінезе, конечно. Плюс, ну, як бы пашана за творчасць, як бы, это, конечно. Хорош. Слухай, а ці плануюцца канцэрты ў Батумі? Вельмі цяжка. Калі кто-нибудь проставит мне квитки на самолет, то я приеду бесплатно. Вот, сыграю с кайфом. Я заўсёды хотел. Но это дорого, пиздец. Ну, просто ў мінулым годзе, я памятаю, былі квіткі на самолет по $37. Квіткі на самолет былі по $37 з Вроцлава, але... Ой, не з Вроцлава, з Познані. Але ну, слухай, калі ты я организуешь концерт, подобьешь диаспору, каб все скинулись мне на квитки на самолет, то я с кайфом. Да, диаспора, конечно, скинется, типу, зараз разгонятся бумеры, як бы, скидываться, все такое рабіць. А у меня еще ось такое было пытанне, можа душноватенькое. Ну, навошта, типа, ось гурту статут. Я шчыра, ну, ніколі не чуў про такое. Не, это я ж умоўна как бы статут, это в сэнсе, ну, как бы придаць трошки важкасці моей шизоидеи. Это вот я мелся правильно сказать, что у меня была шизоидея, но я прикрылся к тым, что у нашего гурта есть статут. Ясно, то бок это так. Так, да, ну плюс мы великий культурный народ, адпаведна, ну, то есть, а чаму мы великий культурный народ? Потому что у нас есть статуты. Я просто голос ТикТока сказал. 4 слава. 4, твой 4. Да. Вось. Ну, до рэчы, в варшаўскіх кнігарнях прадаецца 3 статут, і я все хочу его набыць чисто по приколе. Ну, дорого. До рэчы, а ці будзе гэта 3 чарапахи 4 все ж таки? Я думаю, что нет. Я думаю, что мы уже пройшли гэта. Я думаю, что можно разлічваць на іншыя кампазіцыі. Мы уже пачалі записывать новый альбом. Вось першы дзень запісу ўжо прайшоў. Ну, таму... Донателло, Микеланджело, Леонардо. Ну, одну черепаху забили менты, так что... Блин, я думал, справедливости взяла, что 3 черепахи — это аккурат, типа, Ельцин, Кравчук и Шушкевич, типа. Что там такой символизм.
Ніхуясі. Я, шчыра кажучы, не думаў пра такі У сімвалізм. нас сёння 3 чарапахі на стрыме, так што... Не, у нас 3 слоны, 4 слоны. Республиканцы то выдался. Зубры, Да, республиканцы, я б да. сказаў. Так, не капітан пытае, ці плануюцца канцэрты ў старажытным беларускім горадзе Саранску? А, гэта далёка ад Барысава? Калі далёка, то плануецца. Калі не далёка, то, на жаль, пакуль в Беларусь не можам прыехаць. Я думаю, даволі далёка. Окей. Вот. Ну, все астатнія старажытна-беларускія гарады мы, конечно, аб'едзем. І першую чаргу Кейптаун. Мгм. А Смоленск? Там... І Смоленск, конечно. Как толькі ён ну, прыдбае незалежнасць ад усіх дзяржаваў. Так, Team 4025 пытае, чаму вам смешна, калі Кміт сказаў, што у вас глядач прыйшоў на канцэрт? А хто смяяўся? Хто смяяўся? Пакажыце мне гэтага чалавека. Мы толькі радыя, што наш велізарны канал вось прынёс славе Кміту лішнія жабсы. Вось, Так, таму. это правда. За канцэрт нармальную котлету далі, таму. Котлету? Это правда. Так. Так, стой, а ты ўжо не прадаеш квіткі за жабсы? Ты прадаеш за грошы? Не, котлету в сенсе папараць кветку. А, зразумела. Да, которая с сыром внутри такая А хто смачная. табе была. Так, я ведаю, я У ведаю. мяне ёсць адна тэорыя, але не хачу выказваць. Ну, знаем одну домохозяйку. Мгм. Имёнаў называть не буду. Зразумела. То бок у цябе Сябры, цесная, вот, в прынцыпе. Да, Сувязі. тесные, вельмі тесные. Я страшно уявіць боюсь. Я кожны навагодні зварот гляжу. Ты што, уже 4-й год? То бок у нас сёння такі стрым прызнанняў вось пра ўсялякія стасункі. Там у Ярослава пра жонку Тура, у цябе там пра офіс Святланы Георгіевны. Да. Я нават знаю, дзе ён знаходзіцца. По якім прынцыпе яны, дарэчы, заклікаюць цікава на свае навагоднія калядныя святкаванні, віншаванні? Я, может быть, таксама хочу, по телеку покажуць, я маці там прывітанне перадаць. Слухай, я думаю, что просто яны звяртаюцца да людзей, да, как это наши английские коллеги называют, продакшн. Вот, и этот продакшн, он всім і займаецца. Пачакайце, вы пра што зараз? Пра беларускі тэлек ці пра наш жмігарскі? У нас мігарскі беларускі. Ага, то бок пра Белсат, там пра усялякую такую. Ну, дзе там будуць круціць Георгіўну? Ну, правильно, ну трэба было насамрэч. Вось чаму б ім не запрасіць нас, вось просто как мы цэлую гадзіну эфір вялі там. Размаўлялі пра канапацкую славе да канцэрт. Яе будуць круціць у YouTube рэкламе, як бы, вядома, на таргеціраваную на Беларусі, Польшу. Так, а там же вырубят YouTube на момант звароту, так же апошнія гады рабілі. Неправда. Блин, я в новинах читал, ну может это фейк-ньюс, но я чисто из принципа читаю только зеркало.io. У мінулым годзе вось з аўтарам гэтага канала, з уладаром гэтага канала глядзелі ўсе звароты, якія толькі можна. Вось, і я быў у Беларусі і нічога як бы не перашкаджала мне. В сенсе в момент трансляции, типа в саму новогоднюю ночь люди скардзяцца на перабоі з інтэрнэтам, і шмат хто звязвае гэта з тым, каб ніхто не глядзеў, Ну вось Team 4025 піша, што ў 23-м было так. Ну не ведаю. Я быў ужо ў Польшчы ў гэты час. Для мяне гэта гучыць як полная хуйня. Хутчэй за ўсё просто тыпу усе лезуць адразу там у свае смарт-TV ўключаць YouTube і гэтак далей, і ахуительныя сервакі Белтэлекома не вытрымліваюць гэтага. Блин, я не зразумел, ты ну типа ты канторскі или что? Ты не веришь, что крывавая гыбня банит YouTube, каб люди не глядзелі відеоролик? Мне здаецца, Слава, мы ў мінулы раз ужо абмеркавалі, што мы ўсе тут канторскія. Атрымліваем па... Пачакай, ты ж сказаў, што атрымліваеш 100 тугрыкаў.
Ровно. А от Ну, конторы? не, монгольская контора не лічыцца. То бок з Ну, дарэчы, монголамі не. сябры, як хто Ладно. будзе святкаваць новы 2025 год? Я собираюсь... Тут ноулайферы меня хотели запросить на стрим новогодний, но я не знаю, я покуль не заскупился настолько. Как, типа, вот так, в таким это формате все робить. У нас тут есть такая, типа, кавярня, не кавярня, бар, не бар, ну что, нечто середнее. І там буде вечерина. Так ми туди з сябрами і сяброўкамі погонім. Ну, а спочатку з батьками сустрінем. Ось як з батьками сустрінем, так одразу туди і стартанем. І що там буде, не знаю. І коли нешто цікаве, тут там не застанемся, коли нет, ну, не знаю, домой поедем на столке позарубимся еще. Манчки на нейкого. Попью водички и лягу спать. Цудоўна, цудоўна. Ну, то бок сябровак усё ж таки не будзе. Не, на сяброўкі Я гуляюць манчкін. Да. Ладно. Ясно. А вы что, як думаете? Я буду себя дома, давай. нарежу салатов на ўсіх і будем сидеть их есці і глядзець, ну, самі понимаете. Ага, не понимаю. Ну, а ноулайферы аддаюць перавагу стрымам. Ось. Ну, в прынцыпе, святкаваць-то якія святы трэба, там каляды, Божае нараджэнне, Новы год, гэта ж такое просто савецкі рудымент, таму можна яго выкарыстаць просто як нагоду для таго, каб сабрацца і зрабіць нейкі контент. Ну, про савецкі рудымент я, ў прынцыпе, магу пагадзіцца, але святкаваць я буду... У нас ёсць тут сябры, мы ў іх дома будзем збірацца. А, то бок Ось. цябе не будзе на навагоднім стриме. Ну, чаму не? Я з тэлефона магу падлучыцца лёгка. Я як бы... Мгм. Тэхналогіі дайшлі да таго, што я магу з тэлефона зайсці ў Discord, разумееш? У меня вось компьютера няма, таму я только з телефона заходжу. Вось, бачыш. Мгм. Дарэчы, усе донацім Славе на новы камп'ютер. Так, я свой папярэдні все-таки даламал канчаткова, чым я вельмі ганаруся. Я его, значит, открываю, цісну на две кнопки, і чамусь он выключается назаўсёды. І там нейкая просто помылка выдаецца кожны раз, калі я его спрабую включить. А что там написано, я хер разумею, потому что там не по-ангельску. Какие-то иероглифы. Так ты спробовал тут BIOS, типа, откатить там все такое? А вось, да, но BIOS не отчиняется теперь аніяк. Нет, так ты... и у меня такая была недавно проблема. Я на самом деле затупень жесточайший, я вас так признаюсь. Я уже думал, все, треба будем майстерню нести комп, хотя я его сам збирал, там трохи дупля могу отстрелить. Ну так в чим справа? Мне материнка показывала помылку, что типа не читая эту оперативную память. И я все форумы облазил, всякие ангельскомовные эти парады прочитал, и там уже меня заполохали все, что нібыта, хутчэй за ўсё, у меня на материнце некие трансформаторы, не трансформаторы, трансгендеры перегорели. И хутчэй за ўсё материнку мне придется заменять. И вот я там мучился, BIOS физично, и типа и замыкание там это робил. Одно слово, как там батарейка, як это называется? Ну, короче, скончилось. И все налады перезагрузились до заводских. И, короче, я вот танчил, плясал с бубном, ничего не изменялось, все заставалась эта помылка. И в вынику отрымалось, знаете, что я просто не до конца вставил эту пляшку. И она неяк выбилась от физичного некого контакта, я не разумею. Я просто ее сунул не до конца, и тому я не могла материнка прочитать. Жыццёва. А я, типа, уже до этого 1000 разов я, типа, это место ставил, іншие все разъемы. И хоть бы хер. И потом я некий разумный человек на форуме написал, что, типа, не знаю, мне это помогло, может, у когось так само такая проблема. Вы вставляете до щелчка. Ось коли щелчок будет, все, значит, ставился. Я думаю, блин, это гениально. Я ось так зробил, и все спрацавало. Ну, до чего это все вел, что, типа, там есть вариантик, як BIOS налады чисто механичным шляхом скинуть назад. Там есть, ну, не буду даваться подробязности, лепен за угли, но там есть два контакта, якие можно просто, типа, отверткой замкнуть, и оно все откатится назад.
Слухай, ну я просто сам, у меня ни инструментов няма, ни этот ноутбук я раскрутить не могу. Ну слухай, ну я буду ведать, что такое ёсць, я, может, кому-нибудь дам, у кого руки простые. Блин, Ага. дзякуй. Да, мне Я здаецца, уж думал Если- выкидать. Мораль гэтай басні, так бы мовіць, што трэба ўстаўляць да щелчка, усе запамінаем. Да-да-да. Гайдукевич. Так у яго прикладывается, у него бесконтактная. Гэта... Блин, дзякуй. Ты реально, Это ну, ты реально подарил мне надею на Новый год. Теперь я Нет. спадзяюся, что он включится рано ці поздно. Насамрэч, Слава, у цябе вельмі шмат чаго там можа быць, тыпу, ты можаш мне распавесці, што канкрэтна... Пасля стрима толькі, пасля стрима распавесці, што ў цябе канкрэтна адбываецца пасля запуску, я магу табе ў прынцыпе дапамагчы, таму што я крыху цямлю. Ога, я могу тебе скинуть Пасля стрима. фотографию после стрима, да. Давай. Нюцы. Так. Я не супраць. Чакаю. Сябры, осуждаем. Националисты маюць быць цнатлівымі. Ніякіх этих... Ну так... Не трэба тут. Националисты. Як і нацыяналісткі. Так а як же это права радикальная тема, типа приехать до ворога, згвалціць там всіх жанчын і ну, это не по-националистично, не по-националистичному теперь. Тут ёсць свае, ёсць ворагі, як бы да сваіх і да ворагаў розная мараль стасуецца. Один раз Ну, не дарэчы. Цнатлівымі будь. Ну, не, ну слухайте, не, трэба першую чаргу сваім, ну, то есть самім быць, а у нас же, глядзіце, мы ж Христос народов, у нас няма ворагаў. У нас толькі падначаленае. А вы глядзелі, дарэчы, нядаўняе інтэрв'ю Гурневіча на жизнь маліны? Хто такі Гурневіч? Хто такі Гурневіч? Гэта журналіст Радыё Свабода. Обожаю. Блядь, пойду глядзець. Рано ці позна. Радыё Свобода — моя любимая СМИ. Читаю кожны дзень. Як і нашу Ніву, асабліва люблю, вось калі пра Пазняка пішуць, там лепшы артыкул. Мне раней вось заходзіла мне Еўрарадыо вельмі моцна. Я думаў, што там самая вось такая аб'ектыўная журналістыка і ўсё такое. Розных яны людзей і прываблівых, непрываблівых, прыемных, непрыемных лічыць на стрымы. А потым я такую іх павестачку заўважыў, ну просто ўжо вырвіглочную нейкую. Немагчымую абсалютна. З ніадкуль просто наляцеў. Да, А якога зместу? Якога зместу павестка? Это раптоўна ці пачалося. Ну, напрыклад, яны там пішуць у себе на тэлеграм-канале, кшталту большасць бацькоў беларускіх, яны лічаць, што типа дзецям трэба расказваць пра гендеры. Вось такое. І адкуль такая статыстыка? Ну, яны нібыта яны па сваёй аўдыторыі, па типа такой ружовай, гэта ўсё пытанне зрабілі. А яны кажуць пра ўсіх беларускіх бацькоў. І, ну, я, типа, не могу просто в это поверить. Это немагчыма. Это, ну, не про некую іншую Беларусь, іншых беларускіх бацькоў разважаюць. Ну, вось глядзі, тыпу, прыйшоў асабіста, там, я не ведаю, хто. Блин, як завуць гэтага відоўца з Еўрарадыё? Лукашук? Лукашук, вось ён сам прыйшоў, да маіх бацькоў спытаў, вось, яны сказалі, усім па гендеру, як бы. Да? Кожнаму па гендеру. Так. Ну, карацей, кожнаму Я ведаю, што мінімальны гендер быў нейкі базавы ўзровень. Гэта адзін. Можна больш. Так, пражытачны гендер. Так, я пра гэта кажу менавіта. Вось. Ну і ўсё, і ўзялі статыстыку. Што ты думаў? Ну, прыехаў, спытаў кожнага, тыпу, да майго бацькі прыехаў, да твайго. Просто бацька табе не распавядаў, спытай. Все так і было. Я ведаеш, як перапіс на поле первого бацька за гендер. Мы чакаем такі за гендер. Бацькі за гендер. А ты думаеш, чаму не прадаецца хата бацькоў? Таму што яны за гендер. Ну да. Ну, карацей, зразумела. Еврорадио теперь пошло по шляху павелічэння ахопаў. Ну, мы не можем их за гэта судзіць. По-моему, яны заўсёды ішлі по гэтым шляху. Не ўпэўнены, што это ахопы павялічвае реально. Мне здаецца, што
Громадство Ой, ты Білорусі помиляешься. Нам Я прийшов альтернативна, донат. наоборот. Я вибачаюся, я вас переб'ю всіх. Нам прийшов донат від некого Пісочича. 7 білоруських рублів. Великий дякую. Я сподіваюся, ти донатиш не з Білорусі, ось, але гэта топ. Гэта топ. Не ведаю, 7 беларускіх рублёў колькі гэта 12 центаў, але все роўна дзякуй. Там Усе это гэтыя Європа. 7 беларускіх рублёў павінны быць падзеленыя на 4 паміж намі ўсімі. Супер. Сябры, а что за 7 рублёў можна ў Менску набыць? Я просто не ведаю, потому что... Селёдку. Селядец можна набыць, так это ж охуенно, он же смачный. Ну так. Ось ми дзяўчыне маім вельмі падабаецца. Просто не можна. А ось при этом ейнай маці заходзіць Мяняць жа мацней, дзяўчына. і мне таксама заходзіць. Ведаеш, як у тым відосе, типу, мабыць, ты бачыў, дзе, типу, фу, піво, я не люблю піво. Там, типу, ось, і челік мяняе просто дзяўчыну, і такой, о, піво, ось, мяняе дзяўчыну. Я не магу, я каблук. А, Все, я ну, вернулся, я уже сам не ем. ну ладно. Ничего. ладно. Это называется как бы моногамия. Это все правильно. И, ну, так, это вельми по-националистську и ну, хорошо. Да, я просто, ну, типа, звичайний чоловік. Коли жінка нечто каже, я просто слухаю. І все. Какая жанчына у цябе беларуска? Ну да. Ну, мы, да, Блин, мы неяк зусім па нацыяналістку атрымліваецца. У нас тут стрым нацыяналістаў, что ли? О, Не знаю. Ну, это тут, знаешь, що треба одразу удокладнити. Ви націоналісти, які, як його звати-то? ДШРГ Пусіч, командир. Мельчаков, ось. Пам'ятаете его розважання? Я там не вдаваюсь в подробности. Патриот, там, имперское движение. Одразу. Я там и термин. Я осуждаю. А, все, я вспомнил про какой-то. Это чел какой-то душный, типа, который там собак резал. Вот это? Ну да, занимается Да. такими православными речами, духовными. Окей. мы все ведаем, на якую картку, на чье імя приходят донаты на ДШРГ Пусіш, як бы, на русского Чье? человека. Ой, там некое имя по типу там Джармил Хуяев, там нечто такое. На русский націоналізм, так би мовити, донатить. Так само треба одразу визначитися. Ми ось хто? Ось націоналіст якого, скажімо, хілу? Ну, культурного, я думаю, потому что этничного тяжко. Ну, знаєте, націоналіст сказав, это, як сказати, я правий. Хто правий? Я, в принципі, не націоналіст, тому я... Правий. В сенсі ты не националист. Що можна, ну, якби, Вова почав сур'ёзний, якби, лад, окей. Просто розумієш, націоналізмом можна назвати любое говно, тому що націоналізм – це не самостійне увогуле, якби, таке поняття. Ось. Так, а назвать Есть можно, такая в принципе, проблема. все, что заугодно, все, чем заугодно. Так, Ну, потому что свет — это сукупность фактов, а не з'яваў. так, тому лепей просто мы ж не на- називати. Ага. Ну, слухай, тады дастаткова ціха будзе і ў эфіры, і агулам у жыцці, таму я думаю, што Ну, гэта можна. слухай, Не, ну калі Як сур'ёзна, у то вас на можна канцэрце. гэта меркаваць зараз, чаму б і не. У нас, дарэчы, ў студзені павінен з'явіцца аўтар каналу Літоўскі легіён. Ось. Мы будзем размаўляць пра нацыяналізм, пра альтэрнатывы нацыяналізму. Ён такі, як бы, літоўскі краёвец. Ось, он лічыць, што Беларусь і Літва павінны аб'яднацца ў такую нейкае падабенства адной дзяржавы. Ось. Мгм. Ну, в прынцыпе, просто праблема-то ў чым? Залежыць ад дэфініцыі. Калі у нацыяналізма там будзе адпаведная для мяне дэфініцыя, то, в прынцыпе, чаму б і не? Ну, система идей, згодна з которой как бы национальная идентичность, примат национальной идентичности над усімі астатнімі ідэнтычнасцямі. Ну, Типа, а што такое развязывание- нацыянальная ідэнтычнасць? Яна, вось ад чаго яна залежыць?
Ну, как бы, ну, тут уже залежыць ад накірунка, то есть есть же там прымардыялізм і вот это вот все. Бо тут і трэба яшчэ вызначыцца з кірункам. Ну, я думаю, что культурны, ну, ён как бы найбольш універсальны, ну, для нас, потому что мы же все-таки живем, наша папуляцыя, она же все-таки вельмі не ізаляваная, таму калі мы будзем займацца этнічным нацыяналізмам, то вельмі хутка прайграем. Ну, Таму вось выключна глядзі, культурны. атрымліваецца, Алана Гібрамар'ям, яна беларуска, а гэты, як яго завуць? Ярослав Григорьев. Ярослав Григорьев, як А Ярослав Григорьев гэта едзе рускі. ў нас у Бранск. Дык Чемодан вось, вакзал. ну, так я же про гэта як і кажу, што як бы ёсць же, ну, как бы плынь культурная, калі тваё менавіта этнічнае паходжанне не ўважаецца за важнае. То бок менавіта гаворка пра тое, якія каштоўнасці ты падзяляеш і наколькі аддаеш ім перавагу перад усімі астатнімі каштоўнасцямі. А бывае як бы жорсткі этнічны, ну я кажу, ну жорсткі этнічны, он працуе только в ізаляваных каких-то сукупнасцях людзей. Все ж таки жорстка этнічны гэта нейкая выдумка просто левацкіх СМІ, гэта па-першае, а па-другое, у цябе як бы няма адчування, што вось гэтая культурная павестка і ў прынцыпе культура яна вызначана больш паходжаннем і генамі чалавека, чым нейкімі знешнімі фактарамі. Ну, слухай, я за дискурсивную природу реальности. Ну, як минимум, потому что я в науку не верю, ну, наприклад, ну, Наука тут ну, немає як бы... ніякого зачинення. Ну, то бок, я не верю, як бы, не в то, что можно как-то какие-то гены как-то проанализовать и отрымать какую-то объективную информацию. Я не верю, что можно там зрабіць какой-нибудь объективный анализ там крыві. Мы ж не про анализ скажем. Я ж кажу просто про... А у нас тут, до речі, Ну, ти ж у нас кажеш же, про гени. То, что у тебя есть продки, типу, вось, и то все твои досягнения, все твои, як бы, думки, твоя культурная, як бы, твой культурный бэкграунд, по большей частке, ён, як бы, гэта досягнение твоих продкаў, а не нейкая твоя асабістая заслуга, так скажем. То бок, Ну, про гэта слухай, кажуць, што вось про гэта вось якраз кажуць, што тыпу калі чалавеку няма чым ганарыцца, то ён пачынае ганарыцца сваімі дасягненнямі. Гэта пачынае ганарыцца сваімі дасягненнямі, калі няма чым. Так. Я думал, Ну, кажуць, то- што пачынае ганарыцца дасягненнямі сваіх продкаў, калі яму няма чым Не, ганарыцца. ну я просто вось кажу про тое, што не здаецца табе, што па сутнасці До речі, я ладно, хотів ладно. додати, що у нас же тут у Це вже конфі- душная у- просто у- розмова ну, вельми просто у нас у почалася. конфі представник Віленської філії руху білоруських націоналістів, хотілося послухати все ж таки представника сапраўднага націоналістичного руху, а не просто там ніяку херню. Ось, Ярослав, що ти думаєш? Ну, я думаю, что я поставил зараз 50 модов, и трохи уже в Бостоне у меня не тягне рухавік самой гульні. То, ну, і в чому питання? Питання про націоналізм, там, про этнічны, неэтнічны, як ты да гэтага ставішся да падзелу. Вось у нас Сідараў гэты быў смаленскі, прадстаўнік Мгм. смаленскага рэспубліканскага цэнтру, і ён вось увогуле лічыць, што падзел на нацыянальны, там, на этнічны, на культурны нацыяналізм гэта дылетантства. Вось, як ты да Мне гэтага здаецца, это ставішся? даволі істотная штука такая. Это ледь не першае, што трэба удакладняць. Калі хтосьці кажа, што нацыяналіст, бо, ну, типа, грамадзянскі ты нацыяналіст кшталту амерыканца, для кого любы, і можна на этом скончыць, можа быць амерыканцам, калі ён там умоўна пэўны кантракт сацыяльны выконвае. А ёсць там больш такія этнацэнтрычныя штукі. Ну, таксама, типа, там просто мільярд пачынаецца пытанняў. А што такое этнос? А як мы ось, праз якую прызму мы это разглядаем? А ось пытанне паходжання, оно істотнае ці не істотнае? Пытанне этносу. Мне здаецца, што все-таки этнічны складнік мусіць улічвацца, калі мы про нацыяналізм кажам, калі мы, ну, его выкидываем, то это, ну, уже абы што нейкі не нацыяналізм.
Называется гендер. Ну а вот что такое национализм просто сам по себе, як ідэалогія? Ну, я Это не по мне, обовязково идеология. вот есть, скажем, такая громадскость, до якой ты себе прилічваешь. Хутчэй за ўсё, это такая, ну, вось это нацыя, так? Нацыя, народ. І вось усімі сродкамі, калі ты намагаешся інтарэсы гэтай грамадскасці абараніць і прасунуць, то ты, значыць, нацыяналіст. Калі это для цябе першаснае, не нейкі касмапалітычны там, да, кірунак чалавецтва, а вось менавіта прыярытэт сваёй грамадскасці, то тады ты нацыяналіст. Ну, калі грамадскасць, гэтую ты называеш там нацыяй, народам. То бок гэта ўсё ж такі зноў у рэшце рэшт пра самаідэнтыфікацыю. Ну, можна, в прынцыпе, быць беларусам, умоўна кажучы, і не быць нацыяналістам. Казаць, што ну да, я як бы разумею, што ёсць такія беларусы, але як па мне, там, напрыклад, нацыі ўвогуле мусяць быць разбураныя, бо я там анархіст, касмапаліт і гэтак далей, гэтак далей. То бок это ўсё-такі не толькі пра ідэнтыфікацыю, а і пра тое, што ты з гэтай ідэнтыфікацыяй потым робіш. Вось ты зразумеў, вызначыўся, хто ты на этой планеце, і як ты гэтай інфармацыяй будзеш далей жыць. То бок у прынцыпе якія-небудзь квадроберы гэта таксама своеасаблівая нацыя, таму што яны там лічаць сябе звярушкамі сялякімі. Ну, калі они менавіта это некім народам лічаць, нейкі вось нацыяй, там, я не знаю, фуры, ну, в прынцыпе, да, чаму не? Ну, типа, ну, там, знаете, Фуры нацыяналізму. можа хтосьці пачаць варушыцца, што это там выдуманыя нацыі, ну, дазвольце, а якія не Нет, тады выдуманыя. просто для чаго нам слова нацыя, калі ў нас ёсць слова гендер тады. То бок, калі мы кажам пра нацыі, мне здаецца, мы ўсё ж такі адразу прымешваем паходжанне сюды. То бок, калі няма паходжання, то для чаго бессэнсоўнае чарговае паняцце, калі ёсць слова гендер? Ну, слухай, Усё гэта можам па-першае, аб'яднаць пад гендерам. па-першае, Лёгка. ну, праблема в тым, што, ну, как бы нацыя першая з'явілася як панятак, таму это хутчэй гендер трэба па такім прынцыпе, па каторы ты кажаш, скасоўваць. Чаму гэта насамрэч такая можна і рэч? так, можна і так, а што зменіцца? Не, Ну, можна, можна і нет, так, я так, просто так, так. прапаноўваю, што можна і так, как бы. Ну, тут залежыць, я кажу, тут же зноў ж таки залежыць ад того типа самаідэнтыфікацыі, который ты для сябе абіраеш як как бы істота. А калі гаварыць пра нацыю і паходжанне, ну, как бы тут можна як бы пагадзіцца, але з іншага пункту гледжання я бы хутчэй ну, як бы я бы хутчэй дадаў сюды нейкія градацыі, ну, то бок в сэнсе какую-то колькасць пунктов, которые можна выканаць альбо не выканаць, і пры гэтым як бы лічыць сябе там прыналежным да той ці іншай там групы там людзей. То есть, і калі чалавек сабрал все галочки, але не сабрал галочку как бы паходжання, то как бы все роўна гэта яшчэ не там нагода выкрэсліваць кагосьці. Это па-першае, а па-другое, я працягваю настойваць, што паходжанне его, як правіла, вельмі цяжка выявіць, в асаблівасці, калі гаворка пра розныя рэгіёны, напрыклад, нашага, дзе перамешванне насельніцтва в адзін момант уяўляецца нечым настолькі абсурдным, што мы не іранічна жывем у краіне, дзе, ну, жылі ў краіне, дзе ва ўладзе чырвона-карычневыя, типа. Слава, давай будзем шчырымі. Вось калі паставіць цябе і мяне пасярод Менску і тыпу спытаць у людзей, хто з нас больш, так скажем, мае ў сябе беларускай крыві, то мне здаецца, відавочны будзе адказ і да каго там, так скажем, там, я не ведаю, нейкіх манетачак ці чагосьці такога падкінуць больш. Не, ну, конечно, анализ дастаткова. Так, для гэтага не трэба нічога рабіць. Я сказал, Стаса, как просто у мяне ёсць вочы. Ну, слухай, но
Да, но мы же, зноў ж таки, мы же, ну, не опускаемся до каких-то вот этих вот вульгарных разумений, что калі у человека там, допустим, волосы не светло-русые, а черные, то он не там походит с Беларуси у той самый бок, ну, Не, ну, слухай, черноволосые люди живут на Беларуси уже дастаткова давно, як мінімум стагоддзя ну, то бок яшчэ з часоў как бы князя Вітаўта, да, люди вельмі чорнавалосыя жывуць, то бок, а калі чалавек как бы прожил на гэтай зямлі, ну, как бы, ну, продкі чалавека непрерывна жылі на гэтай зямлі 7 стагоддзяў, то я думаю, что это уже сур'ёзная заявка на прыналежнасць нават чисто по паходжанні да нацыі, то есть. Ну, калі продкі чалавека былі неграмі з Афрыкі, жылі 7 стагоддзяў на беларускай зямлі, яны, ведаеш, все роўна не стануць больш, так скажем, прыналежнымі да гэтага генетычнага фонду ні на йоту. Ёсць Так такая я кажу, праблема. потому что генетичный фонд нельга проанализовать. Для этого трэба верить в науку. Верить в науку абсолютно не обовязково. Дык і не абавязкова верыць у навуку, каб бачыць, што чалавек негр. Ну, это, дарэчы, ну, нет, Я обовязково. осуждаю Типа, вокабуляр, так бы мовить. да, это Так, по-першае, прабачце, я осуждаем, сам себе асуджаю. а по-другое, Вось, ну, как бы... Нет, Нет, вось. обовязково трэба. То есть ты навогул, калі ты аб'ядноўваеш людей в какую-то популяцию, типа хотя бы на подставе того, что у них тон скуры однольковый, ты уже как бы проводишь какую-то навуковую дзейнасць, а это абсолютно не обовязково. Чаму гэта ўвогуле лічыцца навуковым дзейнасцю? Тыпу, я Ну, ўвогуле потому лічу, что- што навука гэта тыпу такое гістарычнае паняцце даволі. Не, спиздил Ну, это- мою формулировку. Гэта абагульненне на падставе эмпірычнага досведу. Вот, то есть... То бок ты лічыш, што навука яна як бы вывучае рэальнасць. Не, так я вообще не лечу ничего. Я думаю, что это ересь, и нам трэба ад яе уже як мага хутчэй адмовіцца. В бок класічнай старажытна-грэцкай філасофіі, конечно же. Ну, просто разумееш, для таго, каб паглядзець на чалавека і ўбачыць, што яго тон скуры адрозніваецца ад твайго, ці ў яго неяк губы адрозніваюцца, ці ўвогуле ён вельмі іншы, не падобны на цябе, для гэтага не трэба прыдумваць нейкія класіфікацыі, для гэтага не трэба прыдумваць нейкія тэхналогіі. Вось. Не, ну, для гэтага слухай. дастаткова проста паглядзець. Для гэтага дастаткова першапачаткова вызначыцца для сябе, хто на цябе падобны, а хто на цябе не падобны, і па якім прынцыпе ты праводзіш гэтае падабенства. І калі гаворка пра тон скуры, калі гаворка пра тон скуры, трэба як мінімум прааналізаваць сваю папуляцыю на колькасць людзей з такім тонам скуры. І, ну, то есть пра людзей... Аналізаваць, калі ты аналізуеш як бы сябе. Ну, я кажу, каб зразумець, хто на цябе падобны, а хто на цябе не падобны, трэба, як кажуць, спачатку ўсіх паглядзець, каб Сябе паглядзець. Ты глядзіш у люстэрка і ўсё. Ну, дык нет, калі ты на сябе глядзіш толькі, а на іншых не глядзіш, то ты ніколі не зразумееш, хто на цябе падобны, тому што ты не знаеш, якія ёсць варыянты. Ты паглядзеў на сябе і паглядзеў на негра. Вось, тыпу. Я осуждаю, блядь, Осуждаю себя, вокабуляр. Осуждаем на чорнага афрабеларуса. Вось, і глядзіш на афрабеларуса. Вось, у цябе як бы павінна ўзнікнуць пытанне ў галаве. Штосьці тут не тое. Якое? Не, так а чаму такое у тебя пытанне? Я не падобны, я на яго не падобны. Таму што у людзей як бы ў прынцыпе ёсць такая магчымасць, у іх галава як бы бачыць па нейкім сваіх асаблівых патарнах падабенства і непадабенства. Падабаецца табе гэта, не падабаецца, там нават я не ведаю, але чалавек нараджаецца вось такім, ён можа неяк падабенства аўтаматычна вызначаць. Гэта ж не нейкая ахуенная функцыя, якой мы абучаемся, гэта мы так нараджаемся. Не, слухай, я думаю, что это все-таки функция, которая мы навучаемся. Я кажу, як мінімум для того, чтобы как бы растлумачыць гэтае потому что гэта непадабенство можна растлумачыць 800 розных прычынаў. І, напрыклад, калі ты самае відавочнае для цябе, яно не просто так самае відавочнае. Калі ты
Не, слухай, мне не здаецца, таму што ізноў ж такі прырода рэальнасці дыскурсіўная на маё меркаванне сціплае. Таму я не магу как бы з табой пагадзіцца наконт існавання першароднай там эмоцыі ці там першародных каких-то трансцэндэнтальных там думак на тему того, што падобнае да цябе, што не падобнае да цябе, і зноў ж такі паколькі не хапае досведу у чалавека першапачаткова. То есть я хутчэй схіляюся да табулы расы типа і класічнага лібералізма в этом сэнсе, калі вы разумееце, пра што я, конечно, і не в сэнсе, што вы не разумееце, а это просто Мы разумеем, высловие такое. лічыць, што чалавек нараджаецца чыстым лістом. Ну так, Але, да. як чалавек, у якога 5 братоў, я магу сказаць, што у мяне такога адчування няма увогуле. Я думаю, Слава просто рос адзін у сям'і, хутчэй за ўсё. Не, в сэнсе, у меня вялікая сям'я, ты што, я ж... Я маю на увазе дзіцёнкам вашу адзін. увагу, шановне гаспадарства, што ад нацыяналізму да камунізму як апынулася просто адзін крок. І менавіта таму я сябе нацыяналістам назваць не магу. Дык слухай, залежыць ад таму, просто камуністычная ідэалогія. Не, па-першае, типа сістэма ідзей не абавязкова з'яўляецца ідэалогіяй. Я бы вообще прапанаваў выкрэсліць. Неважно, як ты гэта назовеш. Ідэалогія. А па-другое, па-першае, табула раса як канцэпцыя з'явілася раней за камунізм. І людзі, которые увялі табулу расу, іхнія погляды в тым ліку там на важнейшыя асновы чалавечага жыцця былі абсалютна супярэчныя таму, хто прыдумляў камунізм, поэтому я бы з табой не пагадзіўся тут. Камунізм я маю на увазе не як марксізм там гатовы, а просто як тэндэнцыю. Камунізм там у сэнсе які-небудзь Фур'е быў там камуністам. Нет, слухай, гаворка пра, калі мы кажам пра камунізм і анархізм там і все больше какие-то радикальна левыя рухі, то там наадварот, яны першапачаткова сыходзяць пра тое, што чалавек не табула раса, пра тое, што чалавек, яны сыходзяць пра тое, што чалавек, па-першае, нараджаецца свабодным, па-другое, ён нараджаецца добрым. А злая дзяржаўная машына, яна робіць его несвабодным і недобрым. І таму нам трэба знішчыць машыну, каб людзі вярнуліся в сваё першапачатковы стан, то бок свабоднымі і добрымі. То есть они сыходзяць из этого. А табула раса, то есть лібералы класічныя, яны сыходзілі акурат з таго, што чалавек акурат ніякім не нараджаецца. Ён нараджаецца ён нараджаецца такім, якім ёсць, ён паколькі грамадская дамова уже была заключена да там нашего з вами нараджэння, мы ёй следуем і згодна з ёй мы живем, то бок это выключна какая-то рацыянальна складзеная знешняя какая-то штука. А в камунізме гэтага няма, потому что в камунізме зноў ж таки у него есть мэта вызваліць людзей ад злой дзяржавы, то есть першапачаткова закідваюць людзі добрыя і свабодныя. Это калі просто. Ты зноў кажаш пра нейкія ебанутыя канструкцыі, якія просто нейкія рандомічы прыдумалі, такія тыпу вось людзі добрыя, людзі нараджаюцца вось там ахуеннымі. Не, так слухай, гэта ж іншыя людзі такі вось, а людзі ніякім не нараджаюцца. Гэта ж просто тыпу літаральна просто полная хуета, якая для якой просто трэба займацца вось інтэлектуальным ананізмам. То бок я разумею, што мы тут знаходзімся з чалавекам з адносна скончанай філасофскай адукацыяй, так скажем. Да, цэлых паўгады всего не хапіла. Вось, але ўсё ж таки для таго, каб пабачыць адрозненне аднаго чалавека ад другога, для таго, каб пабачыць штосьці, як ты кажаш, ладно, не як ты кажаш. Карацей, для таго, каб пабачыць нейкія простыя рэчы, якія тебе адразу ў галаву прыходзяць, у незалежнасці ад таго, колькі гадоў і ў якім асяроддзі ты рос, гэта адная справа. Другая справа, калі ты выдумваць пачынаеш нейкія агульныя канцэпцыі, якія аб'ядноўваюць усіх людзей.
гэта ўжо проста інтэлектуальны ананізм у прынцыпе гэта ўжо якраз таки можна назваць навукай, якую ты не верыш, тому што гэта вядзе па выніку да узнікнення тэхналогіяў па вывядзенню людзей. Вось. Таму што атрымліваецца чалавек ён же пусты ліст, то бок можна зрабіць вось гэтую новую гістарычную супольнасць савецкага чалавека, напрыклад, просто узгадваючы яго. Нет, нельга, разумееш, сутнасць в тым, што тых, хто будавал вот тое, што ты назваў, у них першапачатковыя пазіцыі былі не такія. Вот таму мы і атрымалі тое, што атрымалі. Важно тут менавіта корень тваіх усіх роздумаў, вот какая-то першапачатковая ідея, она была там не такая. Что они лічылі, што чалавек добрым нараджаецца, і ўсё. Нет, не іх праблема, а праблема тых, кого, как бы у кого они вучылись, да. То есть, потому что першапачатковы роздум, он идет от этого. А то, что ты кажешь яшчэ про, выбачай, про то, что как бы... блядь, ну ладно, на этот аргумент мне еще треба сформулировать, тому давай, пропускаю. Нет, ну, я просто хотел сказать, что... блядь, все, нахуй. Гой да гол губами. Губазик. Я просто хотел сказать, что, неважно конкретно вось у маім прыкладзе ці добрымі яны нараджаюцца, ці недобрымі. Сэнс сучаснага, так скажем, карыстання вось гэтай табула расай, ідэі табула расы ў тым, што ты можаш узгадаць я не ведаю, там з ягнёнка можаш узгадаць там жирафа. Вось, гэта карыстанне гэтай ідэі працуе так, што вось чалавек нарадзіўся, мы ж у кантэксце нацыяналізму просто про гэта кажам, што чалавек нарадзіўся там, я не ведаю, там алжырцам, там яшчэ кімсьці нарадзіўся там. І калі памясціць яго вось сярод беларусаў, тыпу там вучыць яго там на беларускай мове і гэтак далей, то вось ён вырасце такім жа, як і ўсе беларусы, што ён будзе падзяляць вось тыя ж каштоўнасці і што адрознівацца ён нічым не будзе. Не, он как бы у него будет формальное адрозненне, але это формальное адрозненне, оно, калі проанализовать всю, допустим, беларускую популяцию, яно как бы мае месца быць. Я кажу, як минимум на то, что на территории Беларуси уже достаточно анализовать всю беларускую популяцию. Я кажу, как бы вызначить, что яна может включать, а что яна не может. Это же, блин, банально. Это же банальная функция, типа, трэба как бы проглядеть весь вот этот вот массив, как бы вызначить, что до яго належыць, а что до яго не належыць. И только тады ты сможешь уже что-то звертать, кто там от кого адрозніваецца, а кто там не от кого не адрозніваецца. Мабыць, няма ніякага масіва, мабыць, гэта просто выдумка статыстыкі, што ёсць нейкі ахуенны масіў, а статыстыка... Так не, в сенсе... залупа. Не, в сенсе, какая статистика? Я кажу, просто, калі гаворка, как бы, просто я выходжу з того, що мы абмяркоўваем, как бы, нацыяналізм, да, і тое, ці ёсць у ім этнічны складнік, ці няма. То есть, и я настойваю на тым, что ён, в принципе, его можно, то есть, ему можно не надавать першасного антологічного значения для нацыяналізма, як мінімум, этнічного складника, як мінімум простое, что популяции, внутри которых складываются нации, они могут быть дастаткова размаітымі, в асаблівасці, калі тэрыторыя, на которой жыве популяцыя, она не изоляваная, то есть і на ёй спрадвеку яшчэ да заснавання нацыянального проекта маглі жыць людзі абсалютна розных этнічнасцяў, і тут гаворка хутчэй нават не як во Францыі, дзе типа жыло какая-то ебейшая колькасць розных как бы этносов, из которых склалася плюс-мінус аднароднае там французскае насельніцтва, калі там вось тут гаворка хутчэй там, напрыклад, про тое, что на тэрыторыі Беларусі да таго як склался проект, жили, я кажу, напрыклад, там, типа, тюрки, да, то есть, или там, цыганы, которые плюс-минус непрерывно існуюць на гэтай территории яшчэ да того, как национальный проект склался, и тому ёсць абсолютно нормальная імавернасць, что яны могут уладкавацца в гэты национальный проект в самом его пачатку, и далей працягваць непрерывно жить, и тому, как бы оценивать эту нацию там на
на тему яе размаітасці этнічнай, трэба спачатку паглядзець, хто жыве как бы там, где гэтая нацыя пануючая існуе. Я вот как бы гэта спрабую даказаць. А чаму табе не похуй, што на нейкай тэрыторыі жылі цыганы? То бок у цябе ёсць нацыяналізм, то бок нацыя як нейкі канструкт, як чарговая выдумка людзей. Вось, цябе ёсць гэтая такая магчымасць нешта надаць гэтаму слову. Вось. У нас ёсць ужо прынятае слово гендер для простай самаідэнтыфікацыі. У прынцыпе, гэтага дастаткова. Тыпу людзі і так выкарыстоўваюць гэты гендер. То бок беларускі гендер, калі там нейкі алжырец прыме сабе, я магу сказаць окей. Але калі мы кажам усё ж такі пра асэнсаванне, то бок калі мы хочам, каб слова нацыя для нас было асэнсаванае, калі мы называем себе нацыяналістамі, вось, мы павінны нешта дадатковае сюды ўкладаць. Вось, то бок этнас. Я не далі расширыць. Ярослав. Я скончу думку і Ярославу перадам слово. Вось, але што такое этнас, як бы? І наколькі шырокае гэтае паняцце можа быць? І наколькі шырокае паняцце, якое, ну, як бы, якое, так бы скажем, более простае паняцце, там, племя, наколькі шырокае мы можам яго ўспрымаць? Гэта першае. Другое, чаму мы ўвогуле, калі мы кажам пра нацыяналізм, пра нейкія ідэі і пра стварэнне дзяржавы на гэтых умовах, чаму мы ўвогуле павінны лічыцца з іншымі нейкімі, вось як ты кажаш, ну, напрыклад, назовем гэта этнасамі, ці назовем гэта племёнамі, як хочаш. Чаму мы ўвогуле павінны вось браць гэта ў нейкі разлік, то бок? Чаму мы просто не можам забіць на гэта хуй і ўсё, тыпу? Ну, мы можем потому что мы сказать, имкнемся. наша держава, яна национальная. Виталик, ты питание Наша задаешь, держава. и... ну, кому ты его задаешь? Ты збирался передавать слово Ярославу. Ладно, все. Тады сапраўднаму нацыяналісту я перадаю. Я вас, до речі, паводле, ну, асабліва сыходзячы з таго, наколькі там размыты вось гэтыя ўсе паняткі, я себя нацыяналістам менавіта не лічу, так што ну, пытанне тут такого... Ніводнага нацыяналіста няма. Не, ну я паглыблены ў эту тэму, таму магу трохі адказаць. Ну, твоё пытанне, што ты задаў наконт гендераў і нацыі, оно вельмі проста насамрэч адказваецца. Тема-то такая, что это ж все, вся эта терминология, она для зручности. И для зручности люди так придумали, что гендеры — это про больше сексуальную штуку, да? Про идентификацию, скажем, своей сексуальной энергии. Ты не обов'язково, насамрэч. Ну, якая сексуальная энергия у вертолета, там, у камня? Ну, мне вельмі спадабалась менавіта энергія. Гендерную теорию менавіта, а не про то, что там уже какие спекуляции робят на этой глебе. А голом-то это про то, там, прывабліваюць ця мужчыны, ці прывабліваюць ця мужчыны, або ніхто не прываблівае, якой меры. То бок это про такие штуки, типа гендер. А нации — это больше про твою приналежность до, по-перше, грамадзянскіх неких социумов, або до палітычных, або, может быть, и до того, и до того. То бок это просто для зручности мы так разгаліноўваем. Калі табе зручней не разгаліноўваць, то ты можешь все, в принципе, гендерами называть и окей. Но огульно принятая штука такая, что гендеры — это про одно, а нации — про другое. А принцип-то их деяния, и он, в принципе, однолькавый, сапраўды. Это про самовызначение, про то, что люди придумали себе сами для того, как зручней было жить. Вот что есть нации, есть гендеры, а голом ці есть это сапраўды, вот реально, литерально. Это ж философское пытание. Может быть, и нема, может быть, и ёсць. Это ж мы все придумали себе. Так, я згаджуся з гэтым на 100%, абсолютно, да. І про тое, што навошта называць як бы нацыі нацыямі, ну, таму што ёсць распрацаваны паніційны апарат, дзякуючы которого мы плюс-мінус можем з табой паразумецца. А калі ты будзеш называць как бы тое, пра што мы кажам, гендерам, а я буду нацыяй, то хутчэй за ўсё у нас адбудзецца канфлікт сэнсавы. Я ж не пытаў, чаму называць, не называць. Я пытаў, тыпу, у чым розніца тады паміж гендерам і нацыяй? Вось Ярослав сказаў, што паміж гендерам і нацыяй ніякай
ніякай няма. Нет, паміж ну, паняткамі няма розніцы. Розніца ёсць паміж з'явамі, которымі мы гэтыя паняткамі называем. Но мы, вот я так разумею, з Ярославом тут згодны, что хотя нет, ты сказал, что это философское пытание, ну вот, ну я прынамсі для себе его сказал, что природа реальности она как бы дискурсивная, и тому самих з'яваў на мою думку іх няма, то есть ёсць толькі паняткі. Но агулам, калі мы кажам, ну застаемся в межах какой-то ну на какой-то агульнай эрудиции, то адрозніваюцца з'явы, а не паняткі. Паняткі гэта плюс-мінус одно и то же, то есть и их природа от природы з'ява вообще ніяк не залежыць, и это нават, ну то есть выключна как бы с проблема мовы, да, то есть и паняткаў, как ну их формальных их з'яўленняў. Так. Ну что такого. Угу. Там еще было пытание наконт того, что навошта нам увогуле этой этносы и нации иметь на увазе, навошта они потребны. Ну тут кожны тады себе сам адказвае. Мне так падаецца, что это просто максимально эффектыўны механізм працы, які под сабой і матывацыю нейкую надае людям, что гэтай грамадскасцю ось аб'яднаныя. І это просто сярод всіх варыянтаў, якія бачу, ну, для мяне найбольш прываблівай. Бо мы, напрыклад, адмовімся мы ад нацыяў і ад этнасаў, прыйдзем да нейкага, не знаю, касмапалітызму ці анкапу, так прыйдзе тое ж самае дзяленне просто на карпорацыі, на рэгіёны нейкія геаграфічныя. То бок, все адно чалавек, ён будзе шукаць, па якой прыкмеце раздзяліцца, так ну, навошта нешта новае выдумліваць, калі ёсць механізм, які працуе, і якім ёсць ідэя пэўная. То бок самі людзі, якія за эту ідэю загіналі і змагаліся, пэўную веліч удыхнулі, пэўнай гісторыі это все атачылі і зрабілі пэўную крыніцу для натхнення людзей, каб яны эфектыўней за эту всю ідэю змагаліся і рухаліся наперад, чым параўноўваць з корпорацыяй. Вы ўсё гэта разглядаеце як нейкі агульны праект по таму, што можна зрабіць, там тыпу вось як зноў-такі вось гэтай чыстыя лісты, зноў-такі вось грамадства як чысты ліст агулам, як людзі як чысты ліст агулам, дзяржава як чысты ліст агулам, страна як чысты ліст агулам. У мяне просто няма такога адчування, што ну, я в прынцыпе сыходжу з іншых пазіцыяў, я не лічу, што можна прыдумаць нейкі праект і на рандоме яго просто рэалізаваць. Тыпу у вас павінны быць падставены для таго, каб вашыя нейкія структуры існавалі ў гэтым жыцці. Нацыяналізм, ён як бы гэта просто структура, гэта просто паняцце ў нашых галавах. Для чаго ён узнік? Ён узнік пры пэўных гістарычных абставінах. Ён узнік для таго, каб знішчаць імперыі, якія аб'ядноўвалі як бы шматлікія народы, так скажем, якія не былі прадстаўленыя, інтарэсы гэтых народаў не былі прадстаўленыя ў гэтых імперіях. Вось, для гэтага ўзнік у прынцыпе нацыяналізм. А пачакай, а чаму ён узнік для гэтага, а не для чагосьці іншого? Ну так гістарычна склалася. Я вось... Не, в сэнсе, то есть, не, ну ты настойваешь на какой-то интерпретации, чаму ён узнік, ну, чаму, ну, где как бы глеба? Где глеба для твоих как бы разважаний? Ну, скажи мне, калі ласка, калі ўзнік нацыяналізм? І дзе ўзнік нацыяналізм? Увогуле, адкуль з'явіліся нацыі, тыпу, чаму яны з'явіліся? Так, слухай, не, так я же аккурат и не зважаю на тое... Ну, слухай, у нас вообще, здаецца, в універе говорили, что пасля 30-гадовай войны, то есть, калі пачалося, самое заводилово на гэты конт. Вось, но это, как бы, мне здаецца, абсолютно не важно. Не, мне хутчэй цікавіць менавіта крыніца твоего упэўнівання, ну, твоей упэўненасці ў тым, для чего з'явился, как бы, национализм. Потому что я упэўнены шчыра, что з'явы... Что паняткі не з'яўляюцца для чагосьці канкрэтнага, то есть они... Мы не про паняцце зараз, мы ўсё ж таки про палітычныя рухі, там про ўсю хуйню. Ну, про палітычны рух, да. Са зброяй ідуць забіваць іншых людзей, давайте ўсё ж таки
у гэтым дыскурсе будзем разважаць, а не пра то, які там паняцці прыдумаў нейкі пердун левак у еўрапейскім універсітэце. Я вось якраз такі і спрабую вось да гэтага давесці, што вы кажаце больш пра ідэі, вось пра такія, я не ведаю, платонаўскія, пра просто словы. Як А гэтага ты пра чалавека палітычны кірунак. Пра Фреге гэтага чалавека звалі, які там займаўся абыдзенай мовай. Слухай, Я просто про не Фреге хуй разбираюсь. знает. Разумеешь, я не скончыў ФСН, таму я не разбіраюся. Я таксама не Я просто- скончыў. Гіген скончыў, вось ён мог нам тут патлумачыць усё. Гиген скончил. Вадим Францевич, так, Вадим Францевич. Люблю его. Мой кумир. Так, дык вось, я просто казаў больш пра тое, што у мяне просто погляды больш натуральна арыентаваныя, так скажем. Я сыходжу з таго, што я бачу вакол сябе, і з таго, што я як бы сабе кажу, што вось яно у маім як бы вось гэтым полі зроку, у той рэальнасці, якую я у сябе ў галаве як бы трымаю, яно існуе. Вось. Ну, гэта Ну, как бы так, таксама абстрактная ідея філасофская. Безумоўна, просто... И мы отдаем тебе абстрактные отказы, и ты кажешь, а чему они абстрактные? Ну, типа, а что можно такого конкретного сказать? Не, я крыху пра іншае. Я кажу пра тое, што вось у нас была Аўстра-Венгерская імперія, і людзям трэба было як бы неяк звальняцца ад яе. Трэба было неяк будаваць свае дзяржавы. Вось. І пад гэту ўсю тэму з'явіўся як бы нацыянальны рух. Так ты тут уже, гляди, ты уже трохи выдаешься. Это две мэты. Пачакай. Ладно. Вось. Людзям трэба было неяк кааперироваться калісьці. Людзям трэба было абараняцца калісьці. У людзей, у прынцыпе, ўзнікла дзяржава. Людзям трэба было неяк тыпу падзяляць труд там. У людзей узнікла нейкая мануфактура і гэтак далей тыпу. Я просто не лічу, што вось як у марксізме там я не ведаю, ці як у Гегеля, вось трэба прыдумаць нейкую хуету, вось тыпу, і вось ужо з яе выходзіць далей. Тыпу, я лічу, што ёсць як бы у нашым свеце нейкія рэчы, якія развіваюцца натуральна, вось, і пад гэтыя натуральныя рэчы ўжо можна нешта прыдумваць, як вось якраз такі вось з гэтым нацыяналізмам, тыпу, фактычна пад тое, што натуральным чынам адбывалася, прыдумалі назву пэўную, тыпу. Точно так же, як тое, што пэўным чынам адбывалася, я не ведаю, там, калі фармавалася Рымская рэспубліка, для гэтага тыпу прыдумалі назву рэспубліка тыпу. І гэтак далей. Вы просто выходзіце з іншых ідэяў, з таго, што тыпу ёсць нейкія паняцці і ў платонаўскам раі, там, я не ведаю, гэтым ідэйным. Так, да, абсолютно. Ну, і тыпу, што вось я не ведаю, ну, таму што па-іншаму я не магу патлумачыць сабе вось гэтую чысты ліст, тыпу, чысты і шмат чыстых вось гэтых лістоў. Я так разумею, Ярослав ўсё ж такі не прыхільнік канцэпцыі чыстага лісту. Да, я просто... Ты нібыта, ну, такую прасоўваеш думку, типа, пасіўна-рэактыўную зусім уже, што ось мы глядзім, што тут вакол у нас ёсць, і з гэтага уже рэагуем. Мне здаецца, што на свеце якраз такі наадварот уладкавана, што людзі якраз, типа, пэўная арыстакратыя, яна і фармуе тую павестку. І ўсе падзеі, якія потым адбываюцца ў гісторыі, гэта вось якраз ад гэтых 5% і сыходзіць. І просто ну, з той жа логікі, што ты тлумачыш, што нацыяналізм быў створаны для таго, каб імперыі разбураць, ну так тое ж самае можна і пра камунізм сказаць. Бо менавіта сацыялісты, там, гэта рэвалюцыянеры, у выніку разбурылі імперыю расійскую, і, типа, значыць, камунізм толькі для гэтага. Яшчэ больш ахуевшую імперыю, тыпу,
Камунізм не разбураў імперіі, камунізм ствараў імперіі. Я адразу про табе про это і казаў, што ты вось агучыў дзве ідэі, ну дзве мэты для там людзей, што супраць імперыі змагаліся. Типу сваю прадстаўнічнасць нейкую наладзіць і пры гэтым дзяржаву пабудаваць. То бок яно насамрэч адно ж другого не вынікае. Можна вось ад імперыі пазбавіцца і, напрыклад, камуну забахаць, або анкап, або там што заўгодна. І вось што будаваць замест чагосьці, гэта і ёсць пра гэтай ідэі. З таго, што можна штосьці зрабіць. А я кажу пра тое, як рэчы ў рэальнасці існуюць. Ты кажаш, можна бахнуць камуну. Нахуй, дзе можна бахнуць камуну? Ты пра што? Ты ў Беларусі, паспрабуй у Беларусі бахнуць. Ну, вось, тыпу, у мяне дома нават у Беларусі нельга камуну бахнуць, таму што там, тыпу, камусьці нешта не спадабаецца, мяне прыйдуць на бутэлі, тыпу. Нельга зрабіць проста нейкую рэч, якая існуе ў галаве. Можна нешта зрабіць толькі з тым, што існуе ў цябе як бы ў рэальнасці. І ў рэальнасці у цябе без тваёй дзяржавы асабістай, вось, калі яна не аддзеліцца, у цябе нават шанса не будзе вось у тых умовах, у якіх гэта ўсё зараджалася, шанса не будзе на нейкае нацыянальнае сапраўднае прадстаўніцтва і на адстайванне нацыянальных інтарэсаў, асабліва калі мы лічым, асабліва калі мы існуем у такой парадыгме, што нацыянальныя інтарэсы могуць адстайваць толькі як бы дзяржавы. Я не ведаю, як бы. Теперь уже про национальный интерес. Это уже третья мета. То ты спочатку сказал позбавиться империи, потом збудовать державу, а потом теперь еще национальную представничность некую заховать. Гэта одно и то же. Вельмі розная держава, это может быть не особливо национальная. И она может быть Так я патлумачыў, калі ты не будуеш дзяржаву, у цябе ў прынцыпе няма нават шанса на тое, каб гэта дзяржава была пабудавана як бы такім чынам, каб там у ёй адстойваліся твои тыпы. Ну, па-першае, твои нацыянальныя інтарэсы гэта в прынцыпе аксюмарон. Нацыянальныя інтарэсы гэта калі мы як бы разглядаем вось такой, як же яго звалі? Бісмарк яго звалі, ці хто там? Блин, я забыўся. Так, ахуенна. Калі мы разглядаем вось гэта тыпу у такой парадыгме, што як бы у свеце інтарэсы нацыянальныя могуць быць толькі агулам у дзяржавы, як бы, то як у цябе ў прынцыпе можна... Ну, ладно, гэта ўжо просто пиздёж філасофскі, неважна. Я маў на ўвазе тое, што калі ты існуеш ва ўмовах імперіі і ты не аддзяліўся і не стварыў сваю дзяржаву, то ў цябе ў прынцыпе няма ніякіх надзеяў на тое, каб у гэтай дзяржаве адстойваліся нейкія нацыянальныя інтарэсы. Таму што ўнутры імперіі нацыянальныя інтарэсы адстойвацца не будуць, тому што гэта імперія, гэта просто не зусім вызначэнне. Ёсць нават міжнародным праве такі понятно. Ахуенна. Міжнароднае права гэта ахуенна. І лібертарыянства гэта ахуенна. Я тебе раскажу зараз прэцэдэнт дакладны. Вось ёсць такія народы, якія змагаюцца типа за сваю незалежнасць, такое. У іх права ёсць таксама па міжнародным праве. І самы лепшы прыклад, мне здаецца, які ёсць, это вось габрэі, якіх не было сваёй дзяржавы, але яны свае інтарэсы вельмі добра лабіявалі без всялякай дзяржавы. Типа у іх тысячи год этого не было, а інтарэсы яны свае абаранялі і прадстаўлялі. Гэта полная хуета і камуністычная прапаганда. Без дзяржавы габрэі просто пасмакталі б хуй, як і смакталі ўсю гісторыю. Іх, блядь, у другую сусветную вайну мільёнамі выразалі, тыпу, ахуенна яны лабіравалі свае інтарэсы. Мы осуждаем, абсолютно. Можаш паглядзець на курдаў, у якіх таксама быццам бы захавалася свая нейкая, ну, нацыянальная, як это кажуць зараз, ідэнтычнасць, але пры гэтым яны ўжо і прынялі іслам, і пры гэтым у іх няма дзяржавы, іх просто там Турэччына рэжа, іх там сірыйцы рэжуць, тыпу, і хто заўгодна, там, тыпу. Не, так, знаете, ну еще раз, пакуль тебе няма дзяржавы, ты нічога лабіраваць не можаш. Ты просто, тыпу... Калі былі габрэі без сваёй дзяржаўнасці тысячи год, вось яны дамагліся праз сукупнасць пэўных сваіх захадаў існавання сваёй дзяржавы цяпер ужо Ізраіль. Для чаго яны зрабілі гэту дзяржаву? Для чаго яны дабіваліся гэтага? Для того, каб у іх была зямля, дзе яны могуць спакойна жыць, кайфарыць
и больше эффективно. Так, каб адстойваць свае нацыянальныя інтарэсы. Ну далі, да, больш Ну, уже так. эфективнай форме. Але і без дзяржавы... Як гэта супярэчыць таму, што я казаў? Ну, ты просто кажаш, што без дзяржавы это немагчыма. Душная хуйня, я не ведаю, як наша спрэчка ўвогуле зайшла ў гэты тупік. Я прапаную- таксама не Пачакайце, ведаю. а колькі нас глядзяць? Зараз Чалавек. скажу. І Да сярод гэтага іх- да спрэчкі глядзела 7. А сярод іх ёсць Андрей Мукавозчык? Я спадзяюся, што не. Я не Или ведаю. Алексей Я думаю, Дерман? нас глядзіць тыя самыя два мянты, якія нас потым выражуць і дашлюць у жоўтыя злівы. Обожаю. Ну, Блин, ну я бы вельмі хотел ты што? послухаць, что Дерман думает про гэта. а ёсць кантакт яго. Няма, на жаль. Вот я спадзяваўся, што ён глядзіць. Дарэчы, у каго ёсць якія-небудзь цікавыя кантакты, вось было б таксама цікава дадаць у канфу, там, пастрыміць. Вось, Ярослав, у тебя ёсць якія-небудзь цікавыя знаёмствы? Ну, якія-небудзь ёсць, напэўна. Неяк ты па-габрэйскі адказаў, ну ладно. Что осуждаем? Не, ну просто я не упэўнены такое, што было б цікава табе, это трэба падумаць. Не, мне тут ўсё роўна як бы. Напрыклад, ну ёсць з літоўскага боку всякие типы, якіх можна запрасіць паразмаўляць з імі. А яны на якой мове размаўляюць? Ну яны па-беларуску разумеюць, па-расейску размаўляюць, Мгм. па-літоўску, па-ангельску. Ну, гэта было б цудоўна насамрэч. Чаму б і не? Ангельскамоўны стрым на Не, ну маргінезе, англійскай мовы я думаю, не будзе пацягну проста на англійскую ахуіцельна. мову. А літоўска? О, ну літоўска, канешне. Так, Я просто з дзяцінства яе літоўская... вывучаю. Лабас Я вакус. балт, так бы мовіць. Я балт. Я балт. Так. Так. А у нас, по-моему, у нас же Леслі быў, Леслі Найф на стрыме, ён вось казаў нешта на гэты конт пра балтаў. Ён фанат. Ён, дарэчы, літовіскую мову там вывучае актыўна, яго песні пачалі выходзіць. Сур'ёзна? На літоўскай? Так, так. Ну, зайдзі на канал Нож, там усё гэта ёсць. Там, по-моему, адна ці две песні па літовіску, але вось. Ну, нічога сабе. Ну, вось это Актыўна развівае свой, як ён кажа, андерграунд праект Нож. Вось, у яго там вельмі цікавыя рэчы ёсць. Ну, слухайте, ну, добра. Ну, я рад, што ён мало того, што чым-то займаецца, у него яшчэ какая-то інтэграцыя ідзе. Ну, я вот таким похвалиться не могу. А ты Балт польскую так і інтэграцыя. не вывучыў? Не, не Ты ж вывучил. казаў, што ты польскі масажыст і па выходных гэты паэт і музыкант. Так. Это была эпатаж. Так хіба вы не можете просто па-беларуску размаўляць павольна і вас будуць разумець? Это ж так працуе. У нас? В Польше? Ну да, но я калі не прыязджаў на праграмы всякие, все такое, то не было праблем з палякамі, звычайна. Ой, ну слухай, ну тут залежыць як бы тут, ну типа, ну ты уяві сабе, реально прыязджает хтосьці і пачынает. Ну то есть, не, ну зразумел, что такие, як мы с вами, мы там, может, что-нибудь разумеем, калі кто-нибудь на нейкай іншай мове размаўляет. А есть же люди, которые не цікавятся мовами, и я думаю, что их сбивает с панталыку абсолютно любая коммуникация не на литературной польской мове. Я по моим досведзе жыцця тут 2 гады, как бы могу сказать, что абсолютно большасць людзей не разумее акурат такі, калі ты ім кажаш не по-польску. Ну. И ты просто подыходишь и кажешь, рухаемся вперед, и все. Ну, да, и тебя ругают потом. Ну, Нельга лаяцца в публічных месцах. Насамрэч залежыць усё ад досведу канкрэтнага паляка. Калі паляк там шмат кантактаваў з украінцамі, то ён можа больш-менш зразумець твою беларускую. Калі... Ну, а яшчэ ёсць такі фактар, як тое, што чалавек проста стары і ў часах сацыялістычнай Польшчы проста вывучаў расійскую мову і таму можа неяк дадумаць, што там ты яму на беларускай кажаш альбо на расейскай. Ну, карацей, лепей не рызыкаваць. Ну, Асабліва, ніяк і не заўважыў. Я чуў, што могуць і па ебалу там даць у вас. Ну, слухай, меня, дарэчы, ні разу не давалі. Ну, вось По-моему, мне тут таксама неяк расійская адбіло. даюць. Хаця з украінскую было, я чуў.
Гэта, ну, насамрэч, вось гэтая хуйня пра фашысцкую Польшчу, гэта разганяецца проста заходняй прапагандай, заходнееўрапейскай пра тое, што А гэта разгоняется? ну, Вот про Литву конечно. я Ну, бачу, что разгоняется, а про Польшу вообще нет. Ёсць, калі ты ёсць. жывеш проста ў Беларусі, то ўсё, што ты ведаеш пра Польшу, гэта тое, што там страшны піс фашысцкі усім забараніў аборт і будуе проста трэці рэйх. Ну, як бы Вот. гэта не зусім так. Не, ну Что ну, поляки голодают? ты про то, что, ну, типа, в белорусских официальных СМИ, ну, ты сказал Не про заходнюю абавязкова пропаганду. абсалютна. Ну, то бок паглядзі там, не ведаю, які-небудзь твиттер. У нас у кракаўскай вось этой суполцы цудоўнай эмігранцкай, там вось адзін з адмінаў, ён рэгулярна проста піша, што піс гэта нацысцкая партыя. Вось. Кашмар. А ён жыве пры гэтым в Что Кракове. Ён жыве ў Кракове, так. великолепно. Легенда. Як бы СМІ гэты наши типу так званыя незалежныя, ну як бы яны ж просто перепечатывают там типу я не ведаю The New York Times, там Washington Post, типу і ўсё, то бок Реально? калі мы Настолько? кажам пра заходнюю прапаганду, то калі ты читаешь беларускія СМІ, то ну, гэта яна і ёсць. Не, почекай, Ну, они прям литерально. реально, типа, Ну. перепощивают? Ну ты можаш просто пачаць чытаць усе пасты пра Трампа, яны заўсёды спасылаюцца на Washington Post ці про New Трампа, York окей. Times, типу. Ці там яшчэ там пра Польшу, тое ж самае будзе, типу. Fox News. На Окей. Fox News я ніколі не буду спасылацца, я тебе уверяю. Типу, гэта крыху не тая ў іх аўдыторыя, і крыху не тая не тых поглядаў самі журналісты, каб чытаць такія рэчы. Ну, а я думал, просто думал, что наша пресса, она просто, ну, эти, как это, пресс-релизы информагентств глядит и их перепощивает. Ну, да бог, я не знал, что все настолько глубоко, что они прям лезут, типа, в натуре, там, на The Washington Post, перекладают артикул. Не, ну, респект, как бы. Адкуль іх крыніцы? Ты думаешь, у іх свае карэспандэнты нейкія маюцца? Так не, в сенсе, я думал, что СМИ корыстаются пресс-релизмами информагентств. Нічым яны не карыстаюцца, ты адчыняеш па спасылках гэтыя артыкулы і там прям тыпу вось там написано там The New York Times піша тыпу і там вось окей. пішет сіненькім Окей. словам вызначана тыпу ты адчыняеш артыкул і там адзін у адзін тое ж самае. Окей. Ну, блин, мне шансует, что я новины белорусские не читаю, ну, окромя зеркала.io, но я там читаю только, Окей. типа, материалы про секс, знаете, там вот Ага. постоянно постят материалы про то, кто Да. где и Як и зачем пазныцца занялся правильно. сексом. Гэта правильно. Да. И, ну, как бы вот этот контент, ну, еще на Сити-Доге можно спожить, вот, я вельми люблю такое. Увогуле забыўся пра існаванне такой Блин, а я великолепнай недавно вспомнил арганізацыі. гениальнейше абсолютно. То есть я реально, коли заходжу падчас планёрак працоўных, типа, у панылых, я литерально, ну, в какой-то параллельной реальности занадто, как бы ну, зашмат выкарыстоўваецца, ну, типа, судаземье, я хуй знает. В Новую Беларусь. Вот нечто такое. Мне здаецца, для прыхільніка рэспубліканскай партыі ці піс не можа стаяць пытанне, для чаго займацца сексам. Ну, прынамсі для того, каб зрабіць апорт. У Польшчы гэта не асабліва атрымаецца. Ну, слухай, У Польшчы, Пазваніш. калі цябе згвалцілі, ты павінен нарадзіць. Так што... Падвайная Все- індустрія заўсёды шкіднее. да, вся Варшава, она в стикерах, типа, с контактами там разных организаций, которые помогают рабіць Ну, пароны. Варшаву трэба адсепараваць ад Польшчы, як бы просто аддаць Расіі. Да не, слухай, в Варшаве цудоўна. Разам Ну, з я Часкоўскім. бачыў- Хай Часкоўскі будзе мэрам Крулеўца просто. Гэта як Калінінград. Я бачыў просто панарамы з Варшавы. Вось, мне не спадабалася. Неяк Так? у вас там па-прагрэсіўнаму. Вось. Слухай, тут ёсць, Я такое не безумоўна, люблю. такое. Тут такое, безумоўна, ёсць, но ёсць такое адчуванне, нібыта бы в какой-то плюс-мінус, ну, типа, заходняй заможнай краіне от этого не пазбавіцца. Ну, типа, все роўна, можна же как бы не зважаць на гэта і пачувацца добра. Ну просто вось я калі па Батуме хожу, тыпу вось я такога не заўважаю. У нас тут не прагрэсіўна. А вось у вас неяк прагрэсіўна Ну, вельмі. хмарашосаў Ну, у вас хапае. Бабкі, Ну, бабкі хмарачоса, крутяцца. ведаеш, тыпу, ну, як бы, Ну, ад гэтага, ну, зусім не. хмарачосы. Ну,
У нас Я ёсць думаю, гэта Варшаве звязана з законамі, хутчэй за ўсё, у вашу Кракове. Не зусім. Дык вось я распавядаю, сябры, в Варшаве ёсць рэгі-бар, дзе не любяць прыезджых, і мы перыядычна туды ходзім з сябрамі, і там ну вельмі добра. Я вам вельмі раю, як будзеце ў Варшаве, схадзіць у бар працоўня арт-клаб. Я думаю, менавіта таму там і добра. Двойчы, як мінімум двойчы мы як бы налучылі на вельмі агрэсіўнае стаўленне да нас праз наше паходжанне. Блин, великолепно. Бывает. Адразу туды пойду, я приеду в Варшаву. Да, ты напиши, я тебя свожу, там супер. Вот, и, Так, конечно, а, все то это бок- под регги. То бок ты хочешь разом со мной пойти, каб адразу и мне, и тебе пизды дали. Так нет, ну, Так. это ж, ну как ты себя уявляешь, дать пиздов кому-то, типа, в людном месте в Варшаве, ну, типа, да нет, ну, как бы, ну, отшуть вот этот вот, как бы... Ну, слухай, пасля Менску я вельмі лёгка гэта сабе ўяўляю. Вось я ўсім распавядаю гэтую гісторыю пра тое, як мы з маргінезам, так бы мовіць, шлі о 12 гадзіне ночы ля мінскіх варот гэтых, то бок дзе KFC гэта насупраць вакзала чыгуначнага. Вось. І там просто адзін нейкі былы зэк забіваў свайго нейкага паплечніка ў зямлю. Вось, і калі мы падышлі да яго, ён кажа: ну хлопцы, все нормально, я яго забіваць не буду. Тыпу Хочется. І ўсё. Вось, і гэта было як бы просто пасярод Менску, і ментам было ў прынцыпе гібраць. Ну, вот в Польске так само вельмі часто похуй, что бывается, но не настолько моцна похуй. Дарэчы, а як там у Літуве, так бы мовіць, з гэтым? У нас все душевно. На меня ж напали ювілейцы, і паліцыя вельмі аператыўна зрэагавала. Адзінае, што вось на следчы камітэт, я не зусім разумею, як так доўга можна такую лёгкую справу разглядаць. Яны толькі недавно скончили это досудовое расследование свое. Ну, умовно, летом, это весь початку лета был выручняк, или не помыляюсь, или не изменяя мне память. И уже амаль что Новый год, и только недавно они досудовое расследование скончили, еще суда не было. Это цягнецца вельмі долго. А полиция зрэагавала хутка знайшлі этого типа довольно креативно праз эту картку знижковую. А тебе можешь распавесці, калі ласка, я вот, ну, па-за контекстам? Ну, там трохи доебліся до мяне два типа таких, ну, яны як бы літоўцы в сэнсе грамадзянства якраз, но по духу яны ось рускія, там было заўважна. Яны дачакаліся, прыйшлося з імі, скажем так, невялічкі UFC заводзіць. Окей. Но это не то, каб было по моей воле, мне навязали, таму прыйшлося звярнуцца до праваахоўных органаў. Добра, зразумела. Ну, добра, што з тобой все нормально по выніку. Ты, Слава, можаш паглядзець хайлайт стрыма з Ярославам. Ён вось, это, па сутнасці, першае відэа на канале. Там апісваецца падрабязна сітуацыя. Добра, дзякуй, што параілі. Працуеш па Варшаве, я думаю, можна паслухаць. Так, я постараюсь. И ладно, сябры, ладно, вот что я хочу вам сказать, что уже 7 гадзіна ўвечары, і я, напэўна, адлучуся ад вас. Давай. Я быў вельмі рады з вами з усімі паразмаўляць. Шаноўным гледачам таксама перадаю вітанні і да новых сустрэчаў, сябры. Спокійнокі. Давай, приємно було. І з надыходзячымі святамі яшчэ раз. Так, тебе. да, сапраўды шчаслівых калядаў. Так. Ну, я, напэўна, таксама далучуся да Славы і пайду есці, потому што я прыгаладаўся моцна. Вось. Таму Я здоровый чай себе зраблю. усім таксама Ярослав, ты шчаслівых таксама калядаў заходзіш? і да Ну да, пабачэння. треба подлечиться трохи, горошка своя. Раз уже все разбегаются. Добра тады, давай. Да пабачэння, прыходзь яшчэ.
Давай, приємно було. Давай, Побачимося. так само давай. Текс. Шановне господарство. Ці пішаце вы там што-небудзь? Team 4025 піша, гэта тупік. Магчыма так. Мне вось тут спадар Усаў адказаў у паведамленні, я яго прасіў яго гэта рэпаснуць падборку з Зяноном Станіславовичам святочную. Вось, ну паглядзім. Мабыць, цуд святочны здарыцца. Вось. У прынцыпе, я не ведаю, калі у вас няма да мяне ніякіх пытанняў, калі вам не хочацца нічога абмеркаваць. Я нагадаю, што ёсць жа магчымасць замовіць відэа і нават бясплатна. Вось сёння прыляцеў донат. Чалавек, у прынцыпе, мог бы замовіць там цэлых 10 хвілінаў відэа па прыярытэту. Але можна і бясплатна, там па нулявой чарзе проста кідайце мне ў тэлезе і я гэта ўсё буду глядзець на стрыме і каментаваць. Вось эту хуйню трэба прыбіраць. Дарэчы. Так. Во. Добра тады. Карацей, я не ведаю, напишите что-нибудь. Я думаю, я яшчэ давяду стрым. Калі хоць нешта хтосьці напіша, там прапануе, што абмеркаваць альбо замовіць відэа. Пакуль што мне трэба адысці. І пакуль я буду адыходзіць, так бы мовіць, я вам пастаўлю цудоўную песню. Бля. Цудоўную. Цудоўнейшую песню андэграўнднага маргінэзнага музыкі з назвай, скажем, вось такой назвай, без акуляраў. Яна не павінна быць пад аўтарскімі правамі, там усёй гэтай хуйнёй. Так. Во. Пишуть, гуку няма. Ну, пиздец. Ладно. А чаму яго няма? Ага, таму што яго выключыў, блядь.
Напишите зараз ёсць, вось. Трошечки стрым наладаў. Як у нас, у прынцыпе, відэа выводзіцца. І наколькі добра чуваць. Так. Децибелы, блять, угору, давайте, ебошьте. Ёб вашу мать. Отпишитесь не от моего канала, блять, а просто напишите. Не открывать. Тихо пишем. Ладно. Ну я хз, это поправить, конечно. Мабуть, зараз. Ну, пишу норм. Окей. Team 4025. Музыку можна кидаць, але каб без аўтарскіх правоў. Ну то леву кидай. Альбо у Discord. У Discord, мабуть, лепей. Мені зручнее буде туди зайти.
Конец иллюзиям. Так. Ну что ж. Я не бачу ніяких спасылок, ніхто мне нічого не даслаў. Тому я думаю, мы на сегодня будем завершать наш эфир. Ось, калі хтосьці нешта дашле, то будем уже глядзець на наступным. Што ж, усім да пабачэння. Мабыць, вам якую-небудзь яшчэ паставіць на развітанне. Вось мы абмяркоўвалі, што была песня на літовіцкай мове. Вось я вам яе паставлю зараз. А сам сябе я схаваю. Дзякую усім, хто быў сёння на стрыме. І да новых сустрэчаў. Per circas ir klausysim šiandien pakartot. Taip pat kaip vakar vis tiek patys, bet šiandien jie sugelia. O juokai šįkart aktualus ir yra jūsų prasmė. Prasmės iškuoti ten išvisnė vieta ir mano išraiška nežino jų juokų. Juokliukai sukelia kartu grąžimą, palydi garsai po pilno mistų. Tai tik lamūnas gali būti juokinga, nors gali būti taip ir netikslu. Drabužiai reiškia viskas kaip ir buvę, nekinta cirko sudėties. Įsivaizduokit, publika nekinta ir lai nuvėsiu, jei aš neteisus. Stoja rena cirko, aš tai tribūnose, tai